Ну што, сябры, здароўкі ўсім. Раскажыце, калі ласка, як мяне чуваць. Голас як з ваннай ці нармальна. Чакаю вашага маячку. Можа цішэй, грамчэй. Кажыце, калі ласка. А я пакуль што прачэкаю сам усе налады. У гэты раз амаль не смазніўся, як вы маглі заўважыць. Усё добра, выдатна пішуць. Класна. Ну што, вітанкі тады ўсім, з вамі ізноўку я і скрыначка з журавінамі. Сёння хрумкаць не буду, бо мне там выгаварвалі, казалі, што я як свіня хрумкаю падчас стрыму, таму проста буду піць гарбату. А калі вельмі захочацца журавінак, дык я паузу вырублю. Я думаю, вы мяне прабачыце. Ну што, да, карцінка файная, у гэты раз камера сфокусировалася, дзякую ёй вялікі. Што, сябры, не будзем мусіць доўга жуваць соплі, як кажуць. Перайдзем адразу да справы. Там пісалі, што мне нехта 6 дизлайкаў ужо лупіў. Мусіць, актываваліся лукаботы. Ужо закупіў ботнет Александр Григорович. Дзякую вялікі ўсім, хто мінулы тыдзень чытаў мой тэлеграм-канал, каменціў мае відосы, відос пра Магілёўскую крытую, хто заходзіў да мяне ў соцсеткі, падтрымліваў, лайкаў і, канешне, данаціў. З учорашняга дня я ўжо данацераў не выводжу на экран, толькі пералічваю. Гэта былі за мінулы тыдзень Андрэй К, Евгений, Іван, Алексей К і Олег Уладзімірович Д. Ну, я па вядомых прычынах не называю прозвішча. Гэты Олег Уладзімірович зараз, дарэчы, у чаціку. Вось. Дзякую вам вялікі яшчэ раз. І таксама не магу, а абавязаны прыгадаць сваіх данацераў. Гэта Александр Б, дакладней патронаў, патронаў, Александр Б, Саша Р, Анеля К, Андрей Ш, Павел П, Андрей Ш, Валерий А, Егор М, Алексей Ш, Александр Ш, Павел С, Ханс Авичи, Анатоль, Евгений П, Игорь Джей Джи, Дмитрий В, Павел К, Александр Я, Кни, Сержук Д. І я забыўся ўпісаць, да мяне на Patreon падпісаўся чалавек з невымаўляльным японскім нікнеймам. Не ведаю, як яго вымавіць, як прыдумаю, абавязкова дадам яго ў гэты спіс. Гэта, вось, якія я зараз прачытаў, гэта самыя лепшыя людзі на свеце. Вось, якія мяне падтрымліваюць рэгулярна. І калі вам таксама падабаецца тое, што я пішу, тое, што я раблю, тыя ідэі, якія выказваю, тое, за чаго я заклікаю, калі вы хочаце, каб моя праца была яшчэ больш рэгулярнай, каб я яшчэ больш контента рабіў, ён быў яшчэ больш якасны, і самае галоўнае, яшчэ больш людзей яго пабачылі, бо зараз, як бачыце, я далёка не топ-блогер па Беларусі, да? То, калі ласка, падпісвайцеся на Patreon, уверсе, спасылка, і рабіцеся маім сталым патронам. Будзе з вашага рахунку спісвацца тая сума, якую вы укажаце, штомесяц будзеце мне плаціць заробак. Ну а хто хоча заданаціць разова, калі ласка, спасылкі ў апісанні, Donation Alerts, праходзіце, і там все робіцца вельмі лёгка і зразумела. Па пытаннях, як заўсёды, зараз, ну не як заўсёды, як у таго разу, пытанні, якія прыходзяць на Donation Alerts, я зачытваю ў першую чаргу, а усе астатнія больш так у другую чаргу і, магчыма, не так падрабязна. Гэта абумоўлена не тым, што я толькі за грошы працую там і стымулюю вас плаціць мне грошы. Не, проста мне хочацца такім чынам аддзячыць людзям, якія мне данацяць. А таксама па мінулых стрымах, я думаю, вы бачылі, што пытанняў часта бывае настолькі шмат, што ў мяне ўжо палова стрыма, а то і болей займае тое, каб адказваць на пытанні. Вось, і калісьці, калі-небудзь настане непазбежны момант, калі пытанне ўжо будзе зусім шмат, і я буду толькі на данаты адказваць. Але пакуль што вось так, пакуль што ёсць час, ёсць магчымасць адказваць на ўсе пытанні. Ну што, сябры, чытаю ваш чатик, што там мне панапісалі, і едзем па нашай праграме. Праграма у нас сёння такая. Па-першае, я, як заўжды, расказваю, якая сёння дата у гісторыі рэвалюцыйнага, гісторыі анархісцкага руху, што гэта за дзень 26 ліпеня, чым ён значны для анархістаў, экстрэмістаў, рэвалюцыянераў. Потым я раскажу пра тое, як прапагандысты, спецслужбы спрабуюць контратакаваць у
справе барацьбы з апазіцыяй, з грамадзянскай супольнасцю. Мы ўсе прывыклі, што яны такія лохі, нічога не могуць, тупыя, але вось зараз яны ўжо троху адчухаліся ад гэтых першых удараў, да, якія ім нанесла грамадзянская супольнасць, тэлеграм-супольнасць, нехта, і ўжо пачынаюць троху вучыцца на сваіх памылках, што больш важна, укідваць грошы. Ну, аб гэтым пазней. І пагаворым, пабрэйнштормім магчымыя альтэрнатывы інтэрнэту у той момант, калі яго нам адключаць падчас масавых пратэсных акцый, што, я думаю, ўжо чакаюць усе. Гэта ўжо такая ні для кога не сюрпрыз, не сакрэт. Ну, а пакуль што чытаю вашыя пытанні. Паехалі. Прывітанне з гародні, здароў. Беларус, што такое данаты? Данаты – гэта ахвяраванні. Ага. Так. Богдан Литковец. Здорово, в Люблине жил перед твоей комнатой. Удачи твоей стране в борьбе с режимом. Дякую, великий. Вось так, прикольно, вельмі прыемна. 54 чалавекі нас глядзіць. Ну што ж, паехалі тады па рэвалюцыйнай гісторыі. Зараз я вам уключу гэта слайд-шоу. Так. Что я? Вось. Угу. Ну што, сябры, чым важны сённяшні дзень? Сёння, 26 ліпеня 1907 года, то бок 113 год таму, быў пакараны смерцю анархіст Афанасій Фамін. Анархіст, сябра мінскай групы анархістаў «Чорнае знамя» Афанасій Фамін. У 1905-1907 годах у Мінску дзейнічала даволі актыўная анархісцкая групоўка. Яна называлася «Чорнае знамя». Вось там, дзе вы пабачыце зараз на слайд-шоу фотку з хлапцамі такімі у чорным, якія стаяць побач, гэта і ёсць анархісцкая група «Чорнае знамя». Іхняя фатаграфія з 1906 году. Частка гэтай групоўкі, яна была з ліку так званых слонімскіх уцекачоў. Не ведаю, ці ёсць зараз у нас людзі са Слоніма на стрыме, але слонімскімі уцекачамі, слонімскімі уцёкамі, калі быць больш дакладным, называюць знакамітыя уцёкі некалькіх арыштаваных рэвалюцыянераў, якія адбыліся 6 снежня 1906 года з спецвагона цягніка Слонім-Гародня. Там былі рэвалюцыянеры, эсэры-максімалісты, анархісты і адзін сіяніст. Іх у Слонімі судзілі. А ў Гародню этапавалі для адбывання тэрміну. Гарадзенская турма, дарэчы, вельмі старая. Калі хто ведае, таксама там ужо сядзяць людзі вельмі даўно. По-моему, з 18 стагоддзя, калі не памыляюсь. Анархісты змаглі тады, едучы ў спецвагоне, напасці на канвой, забілі 7 салдат і схаваліся. Частка з этой групы яны аселі ў Мінску, дзе і стварылі групу «Чорнае знамя». У Мінскай губерніі з 906 па 907 год яны рабілі тое, што пераважна рабілі ў той час анархісты, то бок яны нападалі на паліцыянтаў, на наглядчыкаў, на дзяржаўных служачых, забівалі іх, забівалі тых, каго лічылі правакатарамі, паліцэйскімі агентамі, экспрапрыявалі грошы ў буржуазіі і спрабавалі неяк натхніць на такую ж самую дзейнасць і іншых маладых рабочых, асабліва з жыдоўскага асяроддзя, бо жыды тады былі ў расійскай імперыі вельмі прыгнечанай катэгорыяй насельніцтва і таму даволі лёгка падаваліся на рэвалюцыйную прапаганду. Аднак з часам яны не вельмі доўга змаглі гэта рабіць, а з часам іх арыштавалі і памясцілі на Валадарку. Валадарка таксама вось на гэтым слайд-шоу, якое вы зараз глядзіце. І сярод арыштаваных быў такі чалавек Міхаіл Кавецкі. Пры обшуку у Міхаіла Кавецкага знайшлі лабараторыю, 3 гатовыя бомбы і літаратуру. Ну і Кавецкага памясцілі таксама ў мінскую турму, тое, што зараз вядома як Валадарка. І адна з бомб, дарэчы, была якраз наканаваная начальніку гэтай турмы па фаміліі Шкляровіч.
Ну, не ведаю, абгрунтавана ці не абгрунтавана, але Михаіла Кавецкага анархісты, іншыя анархісты у хуткім часе палічылі правакатарам. Да гэтага спрычыніліся шэраг цэлых фактараў, шэраг падазрэнняў. У многім на гэта паўплывала тое, што пасля арышту Кавецкага паліцыя вельмі хутка выйшла на след іншых анархісцкіх груп па ўсім захадзе расійскай імперыі. І ў Беластоку, і ў Гародні, і ў Рызе. І таксама цікава, што Кавецкага ўтрымлівалі ў адзіночнай камеры. Гэта таксама такі заўсёды званочак, да, то бок яго як быццам ахоўвалі. Ну, так ці інакш, але іншыя анархісты, чарназнаменцы і рэвалюцыянеры вырашылі Кавецкага ліквідаваць. І заадно з ім ліквідаваць і старэйшага турэмнага наглядчыка Буткевіча, які тады вельмі тэрарызаваў зняволеных валадаркі. Ён прыдзіраўся да іх, збіваў і гэтак далей. Выканаць прысуд вырашылі 3 рэвалюцыянеры. Гэта быў эсэр-максімаліст Белавусаў, бальшавік Салаўёў і анархіст Афанасій Фамін, пра якога я ўжо казаў на пачатку. І вось 25 красавіка 1907 года начальніка гэтага наглядчыка, прабачце, Буткевіча падманным шляхам заманілі ў камеру Фаміна. Дарэчы, бачыце, як да чаго прыводзіць несаблюдзенне тэхнікі бяспекі. Бо зараз, напрыклад, ну і заўсёды па ўставе, я думаю, тады таксама было, наглядчыку аднаму забаронена заходзіць у камеру, увогуле адкрываць дзверы. Гэта можна рабіць не менш за 3 супрацоўнікі мусіць быць, каб адкрыць дзверы камеру. Вось яго заманілі ў камеру, дзе сядзеў гэты анархіст Фамін, і іншыя 2 зняволеных на яго напалі і закалолі заточкай. Пасля чаго забралі ў яго ключы ад адзіночнай камеры, дзе ўтрымліваўся Кавецкі, і Кавецкага таксама зарэзалі. Ці закалолі, ўжо гэтага не ведаю. Ну і зразумела было, што чаму яны пайшлі на такой адчайны шлях, да, я думаю, што, ну, не думаю, я амаль упэўнены, да, што ім па сукупнасці іхніх ранейшых дзеянняў, паўстанцкай актыўнасці, узброенай барацьбы, якой яны займаліся, ужо свяціла смяротная кара. То бок ім, у прынцыпу, не было што губляць. Яны ўжо ведалі так ці інакш, што іх павесяць. І усе 3 рэвалюцыянераў, у тым ліку анархіст Афанасій Фамін, былі прысуджаны да смяротнага пакарання і забітыя якраз 113 год таму, менавіта ў гэты дзень, 26 ліпеня 1907 году. Вось такія вось, сябры, старонкі з гісторыі. Такія троху трэшовенькія, да? Але ну вось было як было. Так, паглядзім, што вы напісалі, і пераходзім тады да справу. На донатах нічога. Глядзім чатик. Абу Абдулла Рудаки. Здорово. Дон Дженаро. Дзень добры, заўсёды гляджу твае тэлеперадачы. Анархія маць парадка. Дзякуй, прыемна. Абу Абдулла Рудаки. Чаму у Беларусі няма прабеларускага кандыдата? Ну, магчыма, таму, што на прабеларускасці не выедзеш, асабліва не набярэш сабе ачкоў палітычных. Ну, вось, калі ласка, Северынец прабеларускі кандыдат. Як думаеш, колькі б ён сабраў? Ну, на жаль, рэчаіснасць такая, што на слоганах прабеларускасць зараз 5000 у Бабруйску не збярэш. А на словах «Стоп таракан» и «Мы там дадим всем...» не ведаю. Ну, не ведаю, что такая, что не буду пародировать, да, уже, потому что я не ведаю, что обещает Тихановская. Ну, рэчаіснасць такая рэчаіснасць, что беларускасць — это не галоўнае, чаго зараз хочуць беларусы. Вацлаў Тямчык. Галасуйте за Канапацкую. Вось, чалавек разбираецца ў палітыцы. Вось, это слушная прапанова. Так. Мистер Май Калифорния. Складывается ли у тебя мнение, что народ слишком многого ожидает от выборов и как следствие нет плана на послевыборный период? Конечно, складывается. Я больше зато кажу, что вот просто у людей такое чаканне, что зараз, ну вот, это мое такое адчуванне, да, как кажа у нас таракан, по ощущениям. Вот по ощущениям у нас люди чакают, что отбудется некий день X, яны с минимальными высілками скинуць луку, і все, пасля гэтага все стане класна. Але я ўжо казаў некалькі разоў і дадам яшчэ раз. Пасля скідання лукі, прынамсі у эканамічным плане, у плане дабрабыту, стабільнасці унутрыпалітычнай, стане горш. Хто б не быў прэзідэнтам,
Ціхановская, Бабарыка, гэта не важна, просто факт тым, што стане горш. І пасля пераабрання Лукі, калі дапусціць, што ён там працягне яшчэ там паўгады, год таксама стане горш, то бок абвал непазбежны. І я таксама лічу, што наша вельмі сур'ёзнае змаганне таксама чакае і пасля таго, як мы скінем Луку. Ну, пра гэта я яшчэ пагавару трохі, пра папулісцкія гэтыя чаканні, пра тое, што беларусы, яны троху як наіўныя дзеці ў палітыцы, таму што пакуль, ну, да, сказаў троху пазней аб гэтым, таму пазней, зараз не буду адхіляцца. Так, далей Yellow Man рубіцца. Да. Ну, СФХ піша, чым Ціхановская не пра беларуская. Ну, напэўна, маецца на ўвазе, што не на беларускай мове размаўляе, што не цісне вельмі на нацыянальную павестку, не топіць там кожныя 5 хвілін супраць рускага міра і гэтак далей. Ну, я не думаю, што яна там нейкі там рускі мір. Нам зараз дастаткова, чтобы не былі гэтыя людзі відавочнымі стаўленнікамі Крамля. А Ціхановская, безумоўна, ніякі не стаўленнік Крамля. Тыя, хто гэта кажа, гэта, ну, дурні. Ці людзі, якія вельмі, ну, не разбіраюцца ўвогуле ні ў чым. І нам, ну, в прынцыпе, большасць людзей гэта задавальняе, да, ў прынцыпе, і мяне б задаволіла, да? То бок, беларускасць гэта не тая рэч, якая нам патрэбная з вуснаў кандыдата ў прэзідэнты. Нам патрэбная, я лічу, дастаткова, чтобы дзяржава не замінала, хаця бы проста не замінала, не стапарыла гэтыя прабеларускія ініцыятывы. Грамадзянская супольнасць усё зробіць сама. Верне беларускую мову на вуліцы. Проста гэта адбудзецца на вуліцы, у установы, у інстытуты дзяржаўнай службы. Гэта ўсё адбудзецца сваім ходам, сваім чарадом. Галоўнае не ставіць штучных бюракратычных перашкодаў. Я так лічу. Так, прыйшло пытанне на Donation. Пітер Крауч. Вітаю, што будзе ўлада рабіць 9.08 у Мінску, мы прыкладна уяўляем. Але Луку чакае сюрпрыз у рэгіёнах. Як людзям дзейнічаць там, асабліва ў невялікіх гарадах, дзе будзе збірацца не больш за 5000. Як дзейнічаць? Я бачу 3 напрамкі, якія можна рабіць. Не, нават 4, да, вось калі браць тактыку. Першае, гэта захоп урадавых будынкаў, калі колькасць людзей і іх настрой пазваляе. Другое, гэта перакрыццё трас. Трэцяе, гэта блакаванне любых казармаў унутраных войскаў, любых міліцэйскіх пастарункаў, дзе адкуль могуць выехаць войскі ці міліцыя на падаўленне пратэсту ў Мінск ці ў любы іншы горад. Гэта рабілася актыўна у Львове, не ведаю, ну, у рэгіянальных гарадах ва ўкраіне падчас майдану. То бок просто народ блакаваў гэтыя казармы, гэтыя вайсковыя часткі, і адтуль не маглі выехаць аўтобусы з спецназаў за мапам. Гэта эфектыўна, калі гэта атрымаецца. Займаць дзяржаўныя будынкі. Таксама, чаму не. Да, перакрываць трасы і, як я ўжо сказаў, гэта усталёваць намётавыя гарадкі. Як я ўжо, это адзін з варыянтаў. Ну, вось такое. Я асабліва за тое, каб гэта ўсё адбывалася максімальна негвалтоўным шляхам. Канешне, першымі праліваць там кроў ці камусьці біць не трэба. Ні ў якім выпадку. Канешне, сваіх там сяброў таварышам аддаваць нельга, але там нейкія махачы, коктейлі молатава і іншае. Ну, маё меркаванне такое, што гэта ўсё трэба адцягваць да апошняга. Не таму, што там, ой, не правакаваць уладу, там, бла-бла-бла. Да, яны, в прынцыпе, і без нашых правакацый заўсёды ўжывуць сілу, калі захочуць. Але вось такія ось тактыкі негвалтоўнага супраціву, якія можна прымяняць, якія эфектыўныя. Я зараз нікога да іх там не заклікаю. Людзі, ідзіце і рабіце так, да, тому што не факт, што я буду ў дадзены момант на плошчы і буду гэта рабіць, а роля такога інтэрнетнага прызывальшчыка, да, інтэрнетнага глашатая, які кажа людзям, ідзіце там, хватаеце, рабіце то, мне не вельмі прыемна, да, то бок я магу да гэтага заклікаю толькі калі сам буду знаходзіцца на плошчы. Я не ўпэўнены, што я там буду знаходзіцца, таму я проста расказваю, якія тактыкі ёсць, а народ няхай абірае, якія тактыкі ўжываць самастойна. Вось. Спадзяюся, дастаткова зразумела адказаў на твоё пытанне. Так, што ў нас там далей?
Юрась Карась, высілкі патрэбныя вельмі моцныя, шэсці і страйкі. Згодны? Абсалютна. Філіповіч. Ой, і хтосьці яшчэ глядзіць Філіповіча ў ліпені 2020-го? Ну, гэта дзіўна. Так. Абдулло Рудаки. К сожалению, к огромному сожалению, большинство жителей РБ подсознательно чувствуют себя частью русского мира. Поговорите с окружающими, сами убедитесь. Не, гэта не так. Гэта міф. І гэты міф быў абвергнуты і шмат якімі сацыялагічнымі апытаннямі. І за ўступленне ў склад РФ у нас там між 3 і 7% насельніцтва выказалася. Гэта рэальна лічбы розных апытанак. Таму не трэба думаць, што беларусы ўсе за рускі мір. Гэта міф, які вельмі старанна распаўсюджваюць самі рускамірцы. Беларусы за станоўчае стаўленне да Расіі, за сяброўства з Расіяй. І ў гэтым нічога страшнага я не віжу. Канешне, мне б хацелось, каб большасць беларусаў успрымала Расію як варожую імперыю, якой яна насамрэч з'яўляецца. Аднак жа, пакуль гэтага няма, я цалкам задавольнюся тым, што беларусы не хацяць у Расію, а беларусы яе не хочуць. Толькі рускамірныя прапагандысты кажуць, што 90% беларусаў за ўступленне ў Рашку. Гэта няпраўда і раю не распаўсюджваць гэты міф, калі ласка. Новости Беларуси мира. Что думаешь про то, что люди создают себе идолов, не все, а многие? Не верят не в идею, а в человека. Но есть такое. В Беларуси вельмі моцна популяризована... персонализованная палітыка, і менавіта таму многія людзі яны гатовыя ісці не за сацыял-дэмакратыяй, лібералізмам, кансерватызмам, анархізмам, нацыяналізмам, а за Бабарыку, за Прокоп'ева і гэтак далей. Ну, гэта такі перажытак, не ведаю чаго, гэтая з'ява яшчэ шукае свайго даследчыка, аднак жа, ну да, ёсць так, як ёсць. Я думаю, у беларусаў гэта зменіцца толькі цягам часу. Даволі доўгага часу, пакуль мы пройдзем все гэтыя стадыі расчаравання ў гэтых лідарах, у асобах, і пачнем урэшце верыць у прынцыпы і ідэалы і змагацца за іх, а не за нейкіх важакоў. Евген 31. Чаму апозіцыйныя медыа карыстаюць Тарашкевіцу, а не афіцыйную белмову? По-моему, все, акрамя Радыё Свабоды, карыстаюць афіцыйную белмову, а так гэта пытанне да іх, не да мяне. Дима Гомель. Канал «Гарантии нет» говорит, что Тихановский ставленник Кремля. Ну, что я могу сказать, что каналу «Гарантии нет», докладней, это, по-моему, Філіповіч, да? Трэба лечыцца і яшчэ раз лечыцца. Но, нагадаю, Філіповіч таксама кажа, што і Сцяпан нехта, правакатар КДБ. І Ціхановскі стаўленнік Кремля. Карацей, вакол адні стаўленікі, правакатары, ГБшнікі, сексоты. Толькі Філіповіч несе праўду і чысціню ў гэты брудны падмануты свет. Алекс Хар. Миколай, откуда у режима деньги на содержание всей репрессивно-чиновничной машины при убитой экономике РБ? Из налогов, от России, оба эти варианты или что-то другое? Насамрэч, сябры, вы здзівіцеся, але грошы на карную сістэму выдзяляюцца і не такія аграмадныя. Я вось аднойчы пайшоў за документамі там за аднімі, і мне было трэба, не буду казаць, дзе і як гэта адбылося, да, за якой паперкай я шоў, таму што будзе проста вылічыць. Аднак я ішоў за гэтай паперкай, і мне жанчына, міліцыянтка, там такая сярэдняга звена начальніца, я ее пачаў прасіць, а дайце мне гэтую паперку, там тэрмін выраблення быў доўгі, а мне трэба было хутчэй. Кажу, вы не маглі б неяк там пахутчэй, калі ласка, там бла-бла-бла. Она такая, ну мы вам поможем, а у вас машина есть? Я такой говорю, нет, а что? Нам нужно вот 100 там нейкіх папер, там, скрыню, да, адвесці з аднаго месца ў іншае, і няма машыны, хто б мог гэта зрабіць. Я такой думаю, ну, гэта да, вось табе, і перафінансаванне мус.
блин, у іх няма машыны, яны просяць старонных людзей, і бачна было, што яна рэальна расстроеная, і яна не ведае, як гэта зрабіць, як выруліць з сітуацыі, і там галава гэтая пухне. Яна такая, а может там кто-то со знакомых, может кто может помочь, ну разумееце, ну, а яна ж не ведае, што ніхто з маіх знаёмых ментам нічога вазіць не будзе. Ось. Аднак сам па сабе факт такі цікавы, да, што вось няма машыны, хаця казалася б, фінансаванне астатняе. То бок да, фінансаванне у них, конечно, вялікае, аднак рэсурсы іх далёка не бязмежныя і плацяць ім не такія шалёныя грошы, асабліва ніжняму з гэтаму ярусу участковыя, інспектары, КДНшчыкі і гэтак далей. Пытанне, адкуль грошы? Да, зразумела адкуль. Падаткі і в прынцыпе ўсё. Яно ўсё ідзе з падаткаў. І у нас жа таму эканоміка і ў жопе. Тут трэба не мяняць месцамі прычыну і следства. Эканоміка якраз ад таго і ў жопе, што большая, вялікая, непрапарцыйная вялікая частка сабраных падаткаў, яна ідзе на ўтрыманне карнага апарату, а не на ўсё астатняе. Вось ён патрыху адшчыпвае там трохі з бальніцаў, з аховы здароўя, да, троху з адукацыі, стыпендыю там зменшыў, не ведаю, ну, не зменшыў дакладна, а перастаў падымаць там студэнтам. Паглядзіце, у нас там стыпендыі па 100-120 рублёў, да, у студэнтаў, гэта ж смех. Вось, проста гэтыя грошы ідуць за кошт недафінансавання ўсіх астатніх сфераў. За кошт гэтага у нас раздзьмуваецца рэпрэсіўны апарат. Але калі вы думаеце, што там такія прям грошы, мегагрошы, не, гэта не так. Рэальна вялікае фінансаванне атрымоўваюць КДБ, Служба бяспекі прэзідэнта і верхушка МУС. Ім даплачваюць проста-напроста за лаяльнасць, каб яны ў ключавы момант не перамятнуліся на бок ворагаў Лукашэнкі. Аднак вось менавіта на такім узроўні, то бок там, не ведаю, міліцыянтаў нейкім бабруйскі, да, там паўнейшая жопа, там сядзяць яны голыя в абодраных кабінетах за старымі камп'ютарамі і гэтак далей. Вось. Так. Вася Сераштан, здароўкі. ФФ АДС-1. Пора уже учить китайский, белорусский чисто музейный язык. Ну, на стриме чисто музейной мове у меня вот 97 человек меня глядит зараз. А некоторые видосы Белсата на чисто музейной мове збираюць по 800-900 тысяч проглядов. Нормальная такая музейная мова. А в огуле с такими разважаниями треба збирать валізку и куплять билет на цягнік Мінск-Москва. Так, ідзе абмеркаванне Ціхановскага і ягоных візітаў у Крым. Разважание супер. Тихановский фоткался с Собчак, а это 100 пудов признак, что у него есть связи с Кремлем. Ну, ребята, с такой логикой, ну, не ведаю, у меня тогда и связи с усими выведками свету, напевно. Да, у меня есть фотки с послом США. Так, слушай, не с послом тогда не было посла, с консулом. Консул это был США. Ну, что у меня зараз? Связи с ЦРУ таким чином у меня, не менее. Не, ребята, не сходите с ума с такими разважаниями. Ладно, поехали по... Так, на донатах пытанняў няма, люди подписываются на канал, супер, поехали далей по нашей программе. Таким чином, информационная контратака, да. Мы уже, здаецца, были привыкли, да, что Саўбелку никто не считает, что БТ никто не глядзіць, и яны там все такие тупые, а мы там рулим интернетом и телеграмом. Ситуация пачынае троху змяняцца за кошт того, что яны пачалі, я маю на увазе улады, ідэолагі, прапагандысты, пачалі трохи включаць мозги и спрабуюць быць хітрэйшымі и пераманіць на свой бок пэўную частку людей, конечно же, не тых, кто за оппозицию, а тых, кто яшчэ не вызначыўся, тых, кто вагаецца. Притым, по моему уражанні, яны не тое, каб спрабуюць даказаць, што ўлады хорошыя, добрыя і там що дапамагаць, яны хутчэй хочуць ачарніць апазіцыю, то бок у іх няма сваёй пазітыўнай павесткі. Я нават пачаў вывучаць вельмі сур'ёзны іхні дыскурс па сетцы тэлеграм-каналаў праўладных, якія яны
якія яны ведуць. І зараз я вам нават я пачаў рабіць такое невялічкае даследаванне аб праваладнай сетцы тэлеграм-каналаў. Вось гэтыя маленькія паз'яўляліся там гэтыя жоўтыя злівы, ранейшыя былі мусарскія каналы і гэтак далей. Я гэтае даследаванне не давёў до конца, таму што яно згубілася, такая фундаментальная праца, якая займае вельмі шмат часу, вельмі такая крапатлівая работа, там падлік, у каго колькі падпісчыкаў, які канал калі з'явіўся, контент-аналіз праводзіў, параўнальны аналіз праводзіў. І на гэтую грунтоўную працу у меня за вот сённяшнімі гэтай движухай, да, якая адбываецца, што кожны дзень нешта новае, мне не хапіла часу. Але гэтая недаробленая, я паспеў сабраць некаторыя цікавыя факты з гэтага недаробленага даследавання. І зараз я вам іх прачытаю. Ну, па-першае, добрая навіна, што на той момент, калі я рабіў гэта даследаванне, з 21 топавага тэлеграм-канала няма ніводнага праўладнага. А 22 радок займае канал афіцыйны Мінздрав. Ну, гэта было троху раней, до таго, як яны пачалі выкупаць буйныя каналы, аб чым я буду казаць пазней. Вось. Ну, здаецца, што ў пэўны момант яны зразумелі небяспеку таго становішча і пачалі яго патроху выпраўляць у межах сваіх магчымасцяў і свайго разумення. Большасць праўладных каналаў яна вядзецца альбо сілавікамі, альбо чыноўнікамі, альбо это самая маленькая катэгорыя свядомымі прыхільнікамі ўлады. Вось такімі як Юрій Терех. Вось. Альбо як канал Будзьма. Будзьма, бачыце, стырылі назву ў грамадзянскай кампаніі і зрабілі сваю з аналагічнай назвай, але праўладную. Вось, маім мэтай даследавання было, з даследавання гэтага было высветліць, з якой мэтай ствараліся гэтыя каналы, ці прадстаўляць яны сабе адзіную сетку і наколькі яны ўвогуле могуць канкураваць з незалежнымі тэлеграм-каналамі за грамадскую думку. Вось. Я іх все гэтыя каналы, колькі я іх налічыў, 16 штук, я іх усе, гэта зноў жа было яшчэ до таго, як яны выкупілі 3 буйных каналы, а гэтым мы крыху пазней. З гэтых 16 каналаў я выдзеліў 3 катэгорыі. Гэта першае, это тыя, якія мімікруюць пад навінавыя каналы. Другое, гэта дыскрэдытуючыя, то бок тыя, якія толькі маюць адзіную мэту, гэта дыскрэдытаваць прыхільніка ўлады. Гэта туды належаць пераважна каналы, якія ведуць сілавікі, да, там КДБшнікі ці Губазік. І трэцяе, гэта аўтарскія тэлеграм-каналы, вядуцца асобнымі прапагандыстамі. Вось. Я там падлічыў гэтыя каналы, самы буйны з іх гэта Пул першага, 31 000 падпісчыкаў, але там я амаль што ўпэўнены, што большая колькасць людзей гэта тыя, хто крытычна настроены да ўлады, і яны вось вырашылі на гэты канал падпісацца. Ну і далей там такі спіс, да, я не буду яго вам зачытваць, але цікава, што з гэтых 16 каналаў прыкладна палова яны амаль не маюць унікальнага контенту. Гэта проста збор рэпостаў з іншых каналаў. Гэта і асабліва з канала «Жоўтыя злівы». Гэта кажа аб чым? Два моманты. Першае, што гэта значыць, што каналы ведуцца, як кажуць, на адшыбісь. То бок тут няма вялікага імпэту, няма інсайдерскай інфармацыі як след і няма такога вялікага жадання нешта рабіць, але ёсць неабходнасць адсправаздачыцца. Ну ўсё, яны проста рэпосцяць, канал тыпу наліваецца. Другой момант гэта тое, што яны ўсе пераважна рэпосцяць жоўтыя слівы. То бок у іх альбо ёсць указанне, альбо яны стыхійна самаарганізаваліся і вырашылі паднімаць гэта канал жоўтыя слівы. І гэта, в прынцыпе, адзін з немногіх праўладных тэлеграм-каналаў, якія растуць. Вельмі павольна, але растуць. Зараз у них там, по-моему, пад 2000. Вось. Што можна вылучыць? Ну, па змесце я не буду казаць, там все зразумела, мочаць там Бабарыка, Цыпкала, Ціхановскі, все там яны, прабачце, гандоны, адзін Александр Григорович добры. Але зноў жа, такі дыскурс у іх цікавы, што у іх вось размова аб тым, які класны Лукашенка, іх у прынцыпе не так шмат. Але пераважна мачылава про апазіцыйных, пра беларускіх кандыдатаў. Не толькі кандыдатаў, да, там усіх актывістаў, і Паліенка, там, і яшчэ кагосьці, і актывістаў, і Вольку Нікалаечак, і все там апазіцыя хлусіць, і гэтак далей. То бок, у іх павестка негатыўная. Больш за тое, і гэта вельмі важны момант, які я вылучыў, што ў іх адсутнічае пазітыўная павестка як такая. То бок,
у іх няма ідэалогіі, якія яны прасоўвалі, у іх няма павесткі дню, у іх няма пазітыўнай праграмы будучыні, якую вось яны прапаноўвалі. У іх толькі такое: этот там гандон, и этот гандон, этот козёл, этот жене изменяет, этот гранты сосет. Притым вельмі часто там выказваюцца такія факты, якія ў прынцыпу, ну, для мяне і для большасці людзей, ну, ніякай дыскрэдытацыі яны не несуць. Там, напрыклад, шэры кот, да, блогер атрымаў грант на 8000 евро. Калі гэта праўда, допустим, ну і што? Скажыце мне, калі ласка, і што тут такога? Калі тут існуюць рэальна фонды, якія гэтыя грошы выдаюць, ён на это 8000 евро закупіць на нармальную камеру, нармальны інтэрнэт, зробіць рэкламу, яго будуць чытаць больш людзей. І што? Чувакі, вы, якія гэта пішаце, вы ж гэтаксама працуеце за грошы. Што тут такого? Праца блогера — такая ж самая праца, да? Якая займае вельмі шмат часу, яна па многіх параметрах больш складаная, чым іншая, там, па эмацыянальнаму выгаранню, да, па затратах часу, па эмацыйнай уцягнутасці. Ну, атрымаў 8000, і што далей? Ну і па многіх такіх момантах, то бок яны пытаюцца выставіць за дыскрэдытацыю тое, што ў прынцыпе таковой не являецца. Вось, гэта адзін важны момант, это адсутнасць пазітыўнай павесткі, то бок гэта ўжо момант, па якім яны прайграюць, да? Калі там нехту, напрыклад, узяць, то ну, іх там, ну што ён прасоўвае? Ён прасоўвае праеўрапейскія каштоўнасці, ён прасоўвае лібералізм. Вось ідэалогія лібералізму — гэта яго ідэалогія. А якая ідэалогія лукашызму? Яе няма. З вялікай нацяжкай, можна сказаць, максімальна абстрактны кансерватызм. Ну і не больш за тое. Захаваць усё як ёсць, Лукашенко добры, а ўсе астатнія кепскія. Гэта кансерватызм завязаны на адной персоне. Ну гэта не тая ідэалогія, якая можа кагосьці падняць на барацьбу за яе. Гэта не тая ідэалогія, якая можа натхніць народ, абараняць яго. Вы думаеце, амапавец, які збівае там дэманстрантаў, ён верыць у лукашызм, ён верыць у тое, што Лукашенко добры, ён верыць, чытаў падручнік па ідэалогіі беларускай дзяржавы? Не, ён гэтага не рабіў. Ён адное што ведае, што калі будзе Лукашенко, яму будуць прасіць полтора косаря рублей, а калі не будзе, то фіг ведае. І менавіта за гэта ён б'е іншых людзей. То бок гэта нельга параўнаць ні з саўком, да? Можна там казаць пра савок, все што загодна, але яны былі мацнейшыя за тую ж лукашэнкаўскую Беларусь у плане ідэалогіі. Там была ідэалогія, і пераважная большасць чыноўнікаў, камуністаў, там чэкістаў, яны ў яе верылі. Ну, то бок яны, конечно, там частка была крывадушнікі, прыстасаванцы, да? І вядома, што ў 91-м годзе, калі была прыватызацыя, яны хутка перабуліся, але вялікая частка яна дагэтуль, яны жывуць, яны дагэтуль вераць у марксізм-ленінізм, у там барацьбу з сусветным імперыялізмам, гэтак далей, да? Добра, гэта ці кепска, але факт. Іншыя аўтарытарныя рэжымы. Рэжым Асада. Алавізм, прабачце, гэта такая плыня ісламу, даволі істотная, са сваёй сістэмай каштоўнасцяў. Іран, ну тут увогуле казаць няма чаго, да? Шыізм, аятола, все, ёсць ідэалогія. Да нават Каддафі, у яго была ідэалогія нацыянальнай лівійскай джамахіріі. Ён там напісаў зялёную кнігу і гэтак далей. А Лукашенко полны ноль, вообще галяк, понимаете, галяк. Што б ён не спрабаваў зляпіць, атрымоўваецца нейкае лайно. Пры малейшым жа просто ткні разваліцца. То там ён на пачатку нулевых там бегаў там пра славянскую еднасць, там Сербія, там Расія, браты, там цалаваўся з імі там і гэтак далей. То ён яшчэ нешта, ну все, в прынцыпе, да. Потым недзе на сярэдзіне нулевых скончыліся размовы пра славянскую еднасць, і на гэтым ідэалогія таксама скончылася. Вось гэта, ну ладно, это адцягнуўся таксама. Вось гэта важны момант. Другі важны момант пра тэлеграм-каналы — гэта тое, што яны пераважная большасць таго, што пішацца, там яно не мае ніякіх доказаў. І ёсць там 2-3 канала, якія зліваюць інсайды, там нейкія паперы, да, там изъятыя пры шмонах, нейкія запісы з відэакамераў і гэтак далей. Усё астатняе гэта просто паўнейшы фуфел. То бок яны там пішуць: ой, там этот там наркоман, этот гей, этот там ледзь не педафіл, ну там пра нейкіх асобных актывістаў. Але доказаў гэтаму няма ніякіх. Гэта як я зараз напишу, што не ведаю, там Лукашенко, не ведаю, Лукашенко там канібал, да, там Лукашенко жарэ людзей у сябе ў драздах, да, і буду пісаць это і форсіць, везде рэпосціць. Ну всем же відавочна, што гэта трызненне, таму што ў меня няма гэтага. Вот калі б я фотку прыклаў, была б іншая размова, а у іх вот так. І
Так, яны і вось што у вас вельмі важна, гэта яшчэ да моманту аб адсутнасці сваёй павесткі. Это тое, што яны паразітыруюць на павесткі незалежных тэлеграм-каналаў. То бок, рэальна, у многіх каналах гэтых праўладных 80% зместу гэта, а вот нехта напісаў, што, Степан нехта, да, напісаў, што тра-та-та-та, а насамрэч тра-та-та-та. А вот Цыпкала сказаў то-то-то, да это Цыпкала, і пашлі рэагаваць. То бок, яны граюць другім нумарам. Яны толькі адказваюць. Тон задаем мы, павестку задаем мы, а яны пытаюцца толькі здабегчы, паспець за гэтым цягніком, бегуць яму ўслед і там нешта крычаць. Гэты голас абсалютна не чуваць, а не яны спрабуюць. То бок, вось такая ігра другім номерам, толькі ў парадку рэагавання, толькі ў парадку адказу на дзеянні. Вось на што яны здольны ў дадзены момант, і тон задаем мы ўсё роўна. Чаго яны не могуць, гэта, па-першае, пазбавіць лідараў меркаванняў народнай падтрымкі. Гэта не ў іх сілах аб'ектыўна, ні па колькасці падпісчыкаў, ні па фактуры, бо рэальна трэба фактура. Вось паглядзіце, Навальны, да, супраць яго працуе ўся дзяржаўная прапаганда Расіі. Аднак фактаў, рэальных фактаў няма. І нельга сказаць, што весь народ на Расіі ненавідзіць Навальнага. Да, вот большасць не ненавідзіць Навальнага, да. Больше ставіцца альбо добра, альбо індыферэнтна. Да, там нейкая купка ватнікаў ставіцца рэзка адмоўна. Тое ж самае тут. Няма фактуры, няма дыскрэдытуючых дзеянняў з боку саміх лідараў меркаванняў. І всё. Дыскрэдытацыя любая правальваецца. Таму я заўсёды, калі там чытаю на мусарскіх каналах там нейкі бруд пра сябе, я думаю, смеюся, вы такія дурачкі, да, вы не можаце мне дыскрэдытаваць мяне, да, вы нічога мне не можаце зрабіць. Што б вы не напісалі, вам ніхто не паверыць. Падкінеце мне там, не ведаю, порнажурналы, там шпрыцы у хату, там, да, там кілаграм гераіна, вам усё роўна ніхто не паверыць. Дыскрэдытаваць сябе можа толькі мяне, дакладней, можа дыскрэдытаваць толькі адзін чалавек, гэта я сам. Калі пачну рабіць рэчы, якія пазбавяць мяне даверу маіх падпісчыкаў, да, і грамадства як такога. Пытанне, што могуць гэтыя каналы? І я думаю, што яны могуць, і рэальна іх мэта на сённяшні толькі адна, гэта дэмаралізаваць саміх актывістаў, дэмаралізаваць тых, пра каго яны пішуць. Многія людзі, якія там асабліва учора прыйшлі ў палітыку, яны не настолькі толстакожыя, да, вось як я, напрыклад, да, альбо як дасведчаныя блогеры. І іх гэта можа рэальна раніць, асабліва там жанчыны, да. Я спадзяюся, Святлана Ціхановская не чытае, да, там весь бруд, які пра яе пішуць. Але калі, вот эти скаты, да, вот там з мусарні, яны ж без гонару, без годнасці, да, вось той жа Губазік, да. Там вельмі цынічныя, злыя людзі сядзяць, якія не маюць нічога святога, не маюць сумлення, не маюць гонару, не маюць уяўлення аб нейкім, што можна рабіць, чаго нельга, да, то бок гэта людзі без маралі увогуле. Калі ім скажуць забіваць, гвалціць, яны будуць гэта рабіць, яны не спыняцца, таму што это крайне цынічныя людзі, якія ўжо, у іх давно служба іх не забіла ўсё чалавечае. І таму яны, канешне, пішуць там всякі бруд, да, там і на сексуальную тэматыку, там і здзекваюцца там могуць з нейкіх фізічных недахопаў чалавека. Тармазоў у іх няма ў гэтым плане. Калі ў нас там ёсць там нейкія рамкі, да, якія мы там, якіх мы прытрымліваемся, яны, канешне ж, гэтага не робяць, рабіць не будуць, просто потому што яны, вось такія не людзі. Не люди, черти, да, можно еще сказать. Ну, есть люди, да, есть черти. Вот это черти с цалкам демоничным складом особы. И ведут на себе отповедно. Тому такая писанина может часам некоторых особных активистов, не всех, конечно, деморализовать и снизить их мораль. У гэтым і іхняя мэта. І стварыць другая мэта, якая мне падаецца, стварыць альтэрнатыўную рэчаіснасць для вузкай групы насельніцтва, прыхільнікаў улады. Эта група, конечно, вельмі невялікая, аднак пагарджаць ёй не трэба. Хоць мы і кажам заўсёды пра 3%, насамрэч, это ў рэальнасці троху больш, чым было напісана на онлайне Rate.by, да? Ну, там некаторыя апытанкі паказваюць да 24%, да? Ну, вось, да, 4% я паверу яшчэ, ну, между 10 і 20, да, гэта рэальна. І это істотная колькасць людзей, калісьці узгадаем, і падтрымка апазіцыі была на такім жа самым узроўні, да. Это істотная група людзей, і таксама нельга забывацца, што яны таксама існуюць. Канешне, яны не могуць арганізавацца ў абарону ўлады, не будзе ніякіх праўладных мітынгаў, толькі тыя, на якіх згоняць прымусова. Аднак гэта людзі існуюць, і вось для іх ствараецца альтэрнатыўная такая рэчаіснасць, дзе Лукашенко красаўчык, а ўсе астальныя геі, наркаманы, гвалтаўнікі, злачынцы, ашуканцы,
не ведаю, і все остальное. Вось, гэта я вам пераказаў сваё невялічкае даследаванне, але я толькі пачаў гэты блог, насамрэч, шмат што сказаць. Ну вось пра інфармацыйную контратаку. Першы, галоўнае, конечно, што яны спрабуюць рабіць, гэта запужаць людзей. То бок яны бачаць, яны не могуць нас пераабуць, да? Пераканаць нас, што Лукашенко добрых, гэта немагчыма, таму іхняя мэта спыніць, папярэдзіць людзей ад выхаду на вуліцу, да? Зрабіць так, каб людзі не выхадзілі. Тут можна зрабіць гэта толькі адно. Гэта запужваць. Вось гэта вось танкі, БТРы, злівы на тэлеграм-каналах, том, што рыхтуюцца, там трэніруюцца са шчытамі. І больш за тое, сябры, я думаю, што вельмі многія такія навіны на незалежныя тэлеграм-каналы зліваюць самі мусара, КДБшнікі. Альбо калі не КДБшнікі, то людзі просто схільныя да панікі, да, ну вось просто мне таксама такое пишет, я видел, там тренились, там то готовится, у меня там, альбо там таксама админы іншыя рассказывали, у меня там брат свата сябра служит в СОБРе, и он говорит, что там на 9 жніўня весь город перакрыюць, увядуць карантин, всех там, не ведаю, адрэжуць ногі, каб не выходили на вуліцу, і так далее. І людзі адзін аднаму гэта перадаюць, ну, реально, может же служить у кагосьці сябра ў СОБРе, можа. Той перадаў, а то этому, адзін другому, трэцяму, і кожны на кожным ланцугу дадаваў ад себе падрабязнасці. У выніку гэта абрастае ось такім ось. І акрамя таго, сябры, вы што, реально думаеце, што собравец нейкі ведае, што будзе на 9 жніўня? Да не ведаю, ён іх не ставіць у курс аб гэтых планах. Да? Я нават думаю, што і Лукашенко сам не ведае до конца. Можа, у іх яшчэ няма плану, ці ён мяняецца штодзень. І таму не паддавайцеся на гэтую паніку. Вось, да прыкладу, разберем пост, адзін з апошніх пастоў на Нехта Лайт. На Нехта Лайт. Зараз. Вось. Да что такое? Зараз я вам... прокомментую его. И разберу, чему, на мой погляд, гэты пост вкинули нехте мусора. Ну, так, грубо кажучи, троху развели. Могу сказать одно. Толпе будет не сладко. Нас сегодня натаскали как питбулей. Глядите, человек пачынае з размовы от того, як кепска будзе на толпу. Вас, ну, это не такого не выкликае такой звоночка такого, не робіць у голове. Нас сегодня натаскали как питбулей. Снова же. Но я очень надеюсь, что мне не придется принимать участие во всем этом дерьме. То бок, разумеется, человек уже кажа про то, что отбудется на площади от початку як про дерьмо. ОМОН, кстати, применял сегодня боевое оружие. Мы их пропускали сквозь наши ряды, боец выстреливал магазин в толпу, и мы снова заполняли шеренги. То бок, по-перше, но уявіце сабе, да? По ком применял? Да, відомо, что падчас учэнняў яны дзеляцца на две группы. Типу демонстранты и типу амапу. Ну, и реально те, кто разгоняются. Что он, то бок, по своих сослуживцах применил боевое оружие, и он сказал, там, стрелял холостыми, да? И он не сказал, там, стрелял у поветра. Нет, он сказал, применил боевое оружие. По ком? По іншым натоўпе ВВшников и ментов? Что за бред? То бок, видно, что человеку было важно огучить фразу «применил боевое оружие». Вот это вот вельми запужвальная формулёвка. Вельми дивный приемчик, да? Расступаются шеренги, выбегает ОМОНовец с автоматом, всех шмаляет, яны закрываются. Ну, сябры, не ведаю, колькі я глядзеў відэо з разгонаў дэманстрацый, але такога прыёму я не бачыў нігдзе. І які сэнс па натоўпе неўзброеным, а натоўп, там, если казаць пра реально шчыльны вялікі натоўп, ён будзе неўзброены. Таму што узброеныя групы, яны заўсёды дзейнічаюць невялічкімі групамі, да? Хто з коктейлем молотаў, хто там з агнестрэльнай зброі, узгадайце Майдан. Не будзе такога, што будзе на ментоў ісці шэраг людзей са зброяй. І па неўзброеным натоўпу разряжаць магазин аўтамата, гэта не рацыянальна, гэта нелагічна. Так ніхто не робіць нават у аўтарытарных краінах, дзе рэальна людзей забіваюць на мітынгах. Так ніхто не робіць. А для того, каб разагнаць гэты натоўп, разумееце, аўтамат Калашнікава, ён мае як бы
не таго класу дзеяння, да, то бок тебе прасцей один раз даць па іх чаргу з вадамёта, да, і яны разбегуцца, чым расшмаляць, это нелагічна з пункту гледжання разгону. У нас вельмі шмат спосабаў нелетальнага ўздзеяння на натоўп, гэта і газавая граната, і гумовыя кулі, і той жа вадамёт, чым шмаляць па неўзброеных людзях з аўтамата калашнікава. Паўтаруся, так нават у Іране і ў Нісэле не робяць. Вось. Мне зноў жа, гэта пі, мне страшна за людзей. Зноў жа, он ужо трэці раз кажа аб том, як херова будзе людзям. Зноў жа, позже вкратце расскажу. Майдан в Киеве отдыхает. Вы бачыце, і зноў жа падтэкст такі, што будзе яшчэ горш, чым больш жертваў, чым на Майдане. То бок, што это значыць, што там 200 чалавек расстраляюць, а не 120. Нас гоняли 7 часов подряд с перерывом на час в противогазах, бронежилетах, шлемах. Ну, это правда. Учения были максимально реалистичны. На самом деле, блин, бачите, такая фраза, такая самая подозрительная, да? Учения были максимально реалистичны. Ну, по-разному можно расценить, але ў кантэксце усяго вышэй сказанага, да, гучыць як такая формулёўка таксама з прапагандысцкага відоса. Так, всего нас было около 1000, не считая сотрудников ОМОНа и СОБРа. Первые 2 раза было невыносимо просто. Напевно, я хотел написать невыносимо сложно. Невыносимо просто, дивно гучить, да? А далее ты уже натасканный. Все выполняешь на автомате, на инстинктах, будто всю жизнь этим занимался. Бачите, это 100%, это отказ на тое, что большасць з нас чакае, што па нас не будуць страляць і прымяняць летальную зброю. А тут уже посыл поста такой, што будем абавязкова. Мы уже як быццам усё жыццё гэтым занималіся, бо нас учора натаскалі. І бачыце, вернемся до пачатку паведамлення, нас сегодня натаскалі как питбулей. Сябры, я вам скажу, як чалавек, які займаўся баявымі адзінаборствамі шмат год, нельга ніякія навыкі атрымаць за 2 трэніроўкі, давесці іх да інстынктыўнага ўзроўню на аўтаматызме. Гэта амаль што нерэальна. Для таго, каб любы чалавек, я думаю, калі ёсць зараз мяне глядзяць вайскоўцы, да, там людзі, якія маюць справу са зброяй, альбо проста спартсмены прафесійныя, яны ведаюць, што навыкі за 2 трэніроўкі, нават калі яны па 7 гадзін, яны не даводзяцца да аўтаматызма. Для гэтага патрэбныя годы. То бок, по выніку я могу сказаць, я лічу, што гэты пост гэта хутчэй за ўсё мэта накіраваны ў кід ментоў, каб людзі прачыталі, думаю, фух, бляха, да ну нафиг, ведаеце, лепш я пасяжу дома 9 числа, а то яшчэ выпусціць па мне амапіваць ражок з магазин з аўтамата. Ведаеце, і больш за тое, я вам больш за тое скажу, што калі усе людзі, якія займаюцца нейкай тактычнай падрыхтоўкай, яны мусяць ведаць, што ні на якіх вучэннях, хто в арміі служыў, што на вучэннях падчас стрэльбаў практычна ніхто і ніколі не страляе з аўтамата, асабліва аўтамата калашнікава, чэргамі. Чаму? Таму это прымяніма толькі ў самым бліжнім баю, в вельмі рэдкіх выпадках. Чаму? Таму што страшна падае кучнасць, да? Меткасць. Аўтамат пры стрэльбе чэргамі аўтаматычна яго дзёргае вверх і ўсе кулі твае сыходзяць вверх. То гэта ўсе размовы, я ў гэта не веру. Гэта выглядае як казка. І я лічу, што гэты пост гэта была такая мудрая, хітрая спецаперацыя ментоў, якая па ўкідванню як бы нехця, яны там, на жаль, па невопытнасці, да, гэта апублікавалі. Яны вось паціху працуюць на тое, каб людзі не выходзілі 9 числа. Гэта адзін момант са спецаперацыі. Я там думаю, што, напэўна, уже дофіга пытанняў у чаціку, але пачакайце троху, мне яшчэ 2 моманты пераказаць. 117 чалавек мяне глядзіць, супер. Так, другі момант гэта з Еўфрасіняй Полацкай. Ох, гэта ўвогуле топчык, мне падабаецца. У чатик там нам скинули, да? Ой, не тое, сорі. Вось, бачылі, да? Карацей, вось такі 3% намалявалі на помніку Еўфрасіні Полацкай. Пры тым, што самае цікавае, што праз 3 гадзіны, ужо праз 3 гадзіны актывісты гэта сцёрлі, і ва ўсіх тэлеграм-каналах напісалі, не рабіце так, але за гэтыя 3 гадзіны хапіла мусарам, каб зрабіць фота, і аб гэтым ужо на наступны дзень казалі па ОНТ, па БТ, па праўладных тэлеграм-каналах. Ну і вы самі разумееце, што
наши людзі з грамадзянскай супольнасці, да, яны не будуць робіць, ну, сярод нас няма такіх дэбілаў, а я насамрэч нешта падобнае чакаў, што яны 100% возьмуць гэтую правакацыю, зробяць, каб у разліку на людзей без крытычнага мыслення, без розуму, як ЛГБТ, а на наступны раз побачаць там на сметніцы 3%, о, это те самые дебилы, которые размалявалі Ефросінію Полацкую, ну, вы разумееце, да. І я адразу так і падумаў, ну, тут все, по-моему, відавочна, нават не трэба ніякія доказы, самі размалявалі, самі сфоткалі, самі запілілі. Ніхто, вядома, з грамадскай супольнасці такой фігнёй займацца не будзе. Я яшчэ, ведаеце, я яшчэ здзіўлены, што гэта Ефросінія Полацкая. Я яшчэ здзіўлены, як помнік у Хатыніне навалявалі 3%. Як у Мінску на яме, чаму дагэтуль на мемарыяле не намалявалі мусара 3%, не сфоткалі і не показалі. Вот, смотрите, что эта оппозиция делает. Ну, глядзіце, каб я не накаркаў і заўтра на Хатыне там не з'явіўся нейкі апазіцыйны надпіс. Вось, гэта другі такі момант. Потым хітраць менты робяць фейкавыя зборы на зняволеных, на палітвязняў. Напрыклад, быў збор, падпісаны «Страна для жизни», там рэквізіты картак вельмі шмат іх было, і я пакідаў шмат каму, і потым, калі мы параўналі два аналагічных пасты, там у адным месцы картка змянілася, нумар карткі, і мы не ведаем, ці то гэта чалавек змяніў нумар карткі, ці то рэальна былі ашуканцы. А калі спрабуеш націснуць на гэты юзернейм, да, які падпісаны «Страна для жизни», нічога, тут гэта закрыты юзернейм, тебе туды не пераходзіць. Навошта закрылі канал, навошта закрылі юзернейм, калі вы рэальна збіраеце, гэта пытанне. І ведаеце, што самае хіровае, што мне не атрымалася высветліць, ці гэта фейкавы збор, ці не фейкавы. Я кідаў некалькім людзям з каманды з краіны для жыцця, калі нехта тут ёсць і можа гэта прачэкаць, калі ласка, адпішыце мне потым у прыват, я вам скіну гэты пост, ён разганяўся па ўсім чацікам, і мы высветлім, правда гэта ці не. Я кідаў некалькім людзям, і ніхто нічога не ведае. Вось такая вось пажынаюць плады сваёй дэзарганізацыі, да, краіны для жыцця. Альбо про BuyHelp тое ж самае з'явілася, недавно фейкавыя зборы на BuyHelp. І сябры, хто зараз мяне глядзіць, калі ласка, у мяне ў апісанні правереныя рэквізіты, рэсурсы BuyHelp, Insta, Telegram і Facebook. Заходзьце туды, і калі вы хочаце данаціць на беларускіх палітвязняў, на дапамогу з аплатай штрафаў, на дапамогу з адвакатаў, данаце туды. BuyHelp правереныя людзі, ім ёсць давер, яны супрацоўнічаюць з вясной, і данаце туды. Не вядзіцеся на ўсякія гэтыя левыя заклікі з тэлеграму, памятайце, гэта могуць быць ашуканцы альбо мусара, ну хутчэй за ўсё гэта мусара ёсць. Так. Далей, пра выкупленыя тэлеграм-каналы. Зараз. Выкупленыя тэлеграм-каналы. Ну, я доўга думаў, ламаў галаму, чаму мусара, ну не мусара, улады будзе правильно сказаць, яны не выкупяць буйныя тэлеграм-каналы у камерсантаў, да, якія выйшлі там з каранавірусам 3-4 месяцы таму на беларускі рынок, і не пачнуць іх посціць праладную всю эту фігню. Чаму яны не ўкінуць грошы на тое, каб купіць гэтыя тэлеграм-каналы, пасадзіць туды капірайтараў СММ-шчыкаў, якія будуць лухту эту аднатыпную посці туды. І ўрэшце рэшт, за 2 тыдні да выбараў яны адчухаліся, ну за 3, і зрабілі гэта. Выкупілі зараз, ну прынамсі гэта тое, што мы адназначна пабачылі, 3 каналы. Беларусь онлайн, Беларусь Ньюс, блог больного Беларусью. Раней называўся блог больного коронавірусам. Калі вы падпісчык гэтых каналаў, адпішыцеся, калі ласка. Беларусь онлайн, я не ўпэўнены, што выкупілі, але туды посцяць пра ўладную фігню. То бок самае смешнае, што Беларусь Ньюс яшчэ там тыдзень таму посціў антыдзяржаўныя, антиуладныя пасты, потым яго перакупілі і сталі посціць тое, што ёсць. Ну я, да, то бок яны ўкінулі, выдавачна, гэта некалькі сотен тысяч долараў, да, два каналы гэтыя не танна каштуюць. Каналы гэта, ў прынцыпе, па колькасці падпісчыкаў яны паміралі ўжо да пакупкі, і з пакупкай, з праўладным посцінгам яны пачалі паміраць вельмі хутка. Самы буйны там, па-моему, быў каля 50 тысяч, ну яны зараз губляюць па 300, 400, 500 чалавек на суткі. І яны, я думаю, здуюцца, то бок, але недаацэньваць іх не трэба. Вось свае 10, 20, 30 тысяч падпісчыкаў радам з усёй гэтай сеткай яны збяруць. Хаця, канешне, вялікая колькасць гэтых падпісчыкаў гэта людзі актывісты, гэта хто даследчык, гэта хто для параўнання.
Вось там на мусарскія каналы, да, у якіх там по 200-300 подписчикаў, я упэўнены, што амаль усе гэтыя падписчыкі гэта актывісты, якія чакаюць штосьці пра сябе прачытаць. Але недаацэньваць таксама не трэба, бачыце, што яны крыва, груба, коса, у меру сваёй тупасці, але яны гэтае поле засяваюць, яны спрабуюць на гэтым поле працаваць. І мы мусім гэта адсочваць, маніторыць і не губляць пільнасць. То бок тут не трэба занадта шмат значэнне гэтага прыдаваць, бо, як я ўжо сказаў вышэй, пазітыўнай павесткі ў іх няма, ідэалогіі ў іх няма, і грошы на гэта выдзяляюцца не такія ўжо і вялікія у параўнанні з той жа рашкай. Аднак і шапказакідательствам таксама займацца не трэба. Трэба памятаць, што гэта сёння слабая пагроза, потым яна можа пры нейкіх умовах вырасці ў большую. І таксама, нават калі мы имеем 10-20% прыхільнікаў улады, гэта не тая колькасць людзей, якой можна так вот пагарджаць зусім. Яшчэ, што датычна інфармацыйных спецаперацыяў, в прынцыпе, ўсё я сказаў, што хацеў. Як нам з гэтым спраўляцца? Што рабіць? Па-першае, уважліва чытаць усё, на што ты падпісаны. Калі ты бачыш, што канал, на які ты падпісаны, пачаў посціць пра ўладную фігню, адпісаўся сам і адпісаў тых, хто, як ты ведаеш, напісаў сваім сябрам, знаёмым, калі ты ведаеш, што ця маці, бацька, сябры падпісаныя, напішыце ім, бо некаторыя людзі, яны такія неуважлівыя, не пільныя. Некаторыя людзі спажываюць усё запар, разумееце? І чалавеку учора там засіралі ўладу, сёння пішуць за ўладу, і чалавек нават не вкурыць, што ўсё, гэты канал уже купіў Лукашенко. Людзі недасведчаныя ў палітыцы, не маюць крытычнага мыслення, і не ўсе так свядома, як вы, моя аўдыторыя, да, спажываюць інфармацыю. Некаторыя просто реально не даганяюць, як это ўсё працуе. Слушайте, тут написали, что это Тихановский, педик. Блин, а что, реально, правда, да? Альбо там, тут написали, что, оппозиции все платят по $500. Не знаю, раньше был нормальный канал, наверное, же врать не будет. Разумеется, многие люди так разважают, не думайте, что все разумеют. Таму, калі ласка, даводзьце гэта да людзей, заўсёды тлумачце і гэтак далей. Далей, калі вы бачыце там пра ўладных блогераў, пасты ў Тэлеграме, ў Інстаграме, яшчэ в Ютубе, не ставьте лайки, дакладней, не ставьте дызлайки, не пішыце ім каментары. Гэта датычна і Інсты, і Ютуба, і ўвогуле все. Кожны каментар падымаю вверх. Кожны дызлайк на Ютубе падымаю вверх па індексацыі іхнія пасты. Не рабіце гэтага. Просто ігнор, адпіска. Гэта самае лепшае, што вы можете зрабіць. І датычна фейхавых збораў грошаў, я ўжо вам казаў, глядзіце ўніз, ідзіце ў апісанне, глядзім і донатим толькі тым, хто аўтарытэтны, паважаны і мае давер. А ўсе гэтыя то, што левыя разганяюцца па Тэлеграму, калі хочаце донатіць, праверце, просто праверце. Напишите сябру якомусь, які шарыць, разбіраецца, мае контакты з актывістамі. Можете мне написать, правда, я не хутка магу адказаць, але я вам пастараюсь праверыць гэту інфу, калі змагу. І да, донатьце праверанаму, у нашым выпадку гэта buy help. І, канешне, што датычна гэтых пастоў пра БТРы, разумееце, вельмі вялікую памылку, я лічу, робяць нашы адміны топовых тэлеграм-каналаў. Яны посцяць зашмат гэтых навінаў пра разгоны, пра то, што трэніруюцца, рыхтуюцца. Ім шлюць, яны посцяць. Да блин, мы і так ведаем, што трэніруюцца. Яны трэніруюцца не толькі пад выбары, гэта частка іхняй вучэбнай праграмы. Вось. І гэтыя пасты толькі ствараюць атмасферу страха, трывогі і адбіваюць у людзей жаданне ісці. У многіх, не кажу, што ўсіх, некаторыя выйдуць не гледзячы ні на што. Аднак вось у людзей, якія яшчэ вахаюцца, гэта такая вялікая памылка нашых усіх там нехтаў і іншых, што яны падыгрываюць уладзе тым самым, разумееце? То бок улада зараз не можа пернікам людзей натхняць, толькі бізун у іх застаўся. Вось, і яны, на жаль, дапамагаюць ім гэтым бізуном карыстацца і ствараюць людзям ось такое дезмараліці. І вы, калі ласка, зразумееце, ось я прынамсі дакрычуся да тых, каго магу. Такой дезмараліці будзе яшчэ вельмі шмат. Яшчэ толькі 26 ліпеня, а до 9 жніўня запужвання будзе столькі. Просто калі зараз Лукашенко ўжо адкрытым тэкстам пагражае расстрэлами, далей будзе горш. Ось я вам кажу, побачыце. Будут там и парады на 9, так это ўвогуле будзе трындзец. Там выганяць все. Вот бачылі вайсковую тэхніку для разгону дэманстрацыі. Прагналі ў 17 годзе дэманстратыўна прагналі па цэнтральнай вуліцы. Да можна ж было заехаць незаўважна, да? Можна ж было тыя ж БТРы, да, па вуліцах ганяць. Да я ўвогуле вам кажу, што не выключаю, што іх ганяюць спецом, каб іх пабачылі, сфоткалі,
выложили в телеграм-канал, глядите, что у нас есть. И это на вас, и это БТРы будут вас давить. Разумеется, улады ж так само не дурні. І я не виключаю, що це все робиться спецом. А наші незалежні СМІ клюють і клюють і клюють на этот крючок, який їм підкидують. На жаль. Да, альбо, ну, просто, каб вы разумели, что запужвання будзе яшчэ шмат, і гэтую атмасферу страха і гістэрыі паспрабуюць улады падняць да максімума до 9 жніўня. Каб вы разумели, што гэта ўсё не першы раз ужо. У 2006 годзе перад плошчай кіраўнік КДБ Сухаренко сказаў прямым тэкстам, што все, кто выйдет на площу 2006 года, 19 сакавіка, вас чакае суд, ну, не суд, скажем так, могуць быць прыцягнутыя па артыкуле тэрарызм, які подразумевае і далей пералічвае санкцыю артыкулы плот да пажыццёвага зняволення і смяротнага пакарання. То бок, разумееце, ланцуг сэнсавы. Все, хто выйдзе 19 сакавіка, могуць быць пакараныя смерцю. По прамым тэкстам, по тэлебачанню сказалі перад усімі: вы выйдзеце, мы вас заб'ем як тэрарыстаў. Разумееце, гэта все ўжо было. Альбо як і той же дзень, по-моему, 18 или 19, на все телефоны усім людям у Мінску прыйшло паведамленне. 19 марта на площади провокаторы готовят кровопролитие. Берегите себя и своих близких. Ну, прикладно такой сенс был. Провокаторы готовят кровопролитие. Это докладная фраза. Остальное у вас такое. На все телефоны пришла смс-ка, разумеете? Тобок, людей пугали. Будет бомба взорвана. Провокаторы, оппозиция, стрелять, убивать. Все, что завгодно. Только бы не пошли. Ну, вядома, ніякай провокации не было. Никто там никого не взрывал. И зараз, я вось побачите, будет нечто подобное. Будет там репортаж БТ скажет: нам попали секретные данные, оппозиция хочет взорвать на площади бомбу и обвинить в этом власти, чтобы все люди подумали: ой, не, я лепей не пойду, как меня не взорвали. Карацей, сябры, рыхтуйтеся, мацуйтеся, не расслабляйтеся и не верьте заўсёды, думайте, калі вы чуеце такую інфармацыю пра запужванне, пра тое, што будзе гвалт, бачыце это БТРы бясконцы і так далей, думайце адразу: а чаму гэта інфармацыя з'явілася тут і менавіта ў гэты момант? Ось. А чаму яе стала так шмат? Думайце, не паддавайцеся страху, памятайце, што страх зараз это адзін з немногіх, калі не адзіны інструмент уплыву, які застаўся ва ўладзе. Успрымайце ва ўлады і воспрымайце інфу крытычна і вучыце іншых людзей рабіць гэта таксама. Не бойцеся, усё будзе добра, асабліва калі мы будзем смелымі. У тых, хто смелы, заўсёды ўсё бывае клас. А зараз чытаю ваши пытанні чатик. 120 чалавек мяне глядзіць, ўжо 121, выдатна, вельмі прыемна. Спадзяюся, вам падабаецца тое, што вы глядзіце. Ох, блин, ну вы напісалі. О, боже мой, будзе вельмі шмат. Так, сябры, пытанняў вельмі шмат, таму я буду коротко. Выбачайце за короткасць. Так. Поехали. Что можешь сказать о побеге Цепкала в Россию? Его светской деятельности там. Зачем он это делает? Ну, я думаю, они разделили обовязки. Хтосьці з дзецьмі глядзіць, сядзіць, хтосьці змагаецца. Ну, паколькі вероятнасць таго, што Вераніку Цепкала з меншай верагоднасцю як бы закроюць, пасадзяць, то яны вырашылі размеркаваць абавязкі такім чынам, чысты прагматызм. Новости Беларуси и мира. Ты постоянно разговариваешь на белорусском языке и вне стрима. Как общаешься вне ютуба? По-рознаму. Я двухмоўны. Я не толькі на беларускай мове стасуюся. З людьми, якія па-руску, я стасуюся таксама па-руску. Але калі ў кампаніі са мной хаця б адзін беларускамоўны чалавек, я пераходжу на беларускую мову. ФФФ АДС-1. Насколько подняли ЗП силовикам? Не ведаю. Yellowman правильно написал. Ну и что, Тихановский сустракаўся и с Навальным. Ну что он зараз? Пешка Навального, ці что? ТТ, Микола, бачу твое интервью на канале Люди Про. Что думаешь про Сергея Павловича?
Нормальный мужик, думаю, что годный человек и робить классные справы, профессионал у своей сферы. Мистер Май Калифорния. По-моему, пришло время объединяться. Вася Сераштан и Радикс — это сила. Магит Гафур. Если Лукашенко проиграет, что он будет делать? А что вы маете на увазі під проиграє? Президентские выборы ён не проиграе. Ему, ну, як бы по лічбах, по офіційних дадених, ему напишуть все равно переможний відсоток. А калі ты маеш на увазе, што калі яго скінуць, конечно, збяжыць, што яшчэ яму рабіць. Я думаю, нейкія Катар ці Эміраты. Григорий Антонов. Микола, как понять присутствие людей на крыше зданий в момент проведения митинга в Тихановской? Опять пытаются запугать. Ну, тут варианты два. Альбо, да, это запуживание демонстративное, максимально тупое, альбо просунутое некое відеаназірання. То бок з доброй оптикой назирают, фоткают твары, нечто такое, я лічу. Магчыма праслухоўка, магчыма гэта можа быць тэхніка, направленая на то, каб праслухваць, напрыклад, бусік, у якім прыехала Ціхановская. Мы ж не ведаем, на каго там, на мітынгі накіраваныя ці на нейкую групу падтрымкі Ціхановскай. Карацей, трэба больш інфы, каб аб этом казаць. ФФ АДС 1. Нах, ты кому нужен со своими 3Т с подписчиками и 80 зрителей? Вельми трапная заувага. Так а чему ты тогда сидишь у меня на стриме? Григорий Воробьев, Шабуцкого досмотрел? Еще не, вельми шмат. Новости Беларуси и мира. Радикс, на тебя не давят? Ну, в смысле, вне Ютуба. Ну, дзіўна, што мне прыходзіцца за гэтыя рэчы распавядаць. Я думаю, гэта ўсё ведаю. Все ведаюць. З моманту вызвалення ў 2015 годзе мяне 4 разы затрымлівалі. Один раз СОБР, один раз АМАП і каля 3 разы меня выдваралі ў ІЧУ на Акрэсціна. І колькі там, по-моему, 9 адміністративак я словіў, гэта толькі за 5 год пасля вызвалення. Ну, вырашай сам. Ціснуць. Апошні раз мяне у сакавіку гэтага году затрымлівалі. Ну, адкажы зараз сам на маё пытанне, ціснуць на мяне вне Ютуба ці не. Абдуло. Снимите вы уже наконец-то розовые очки. Какие 18-20%? Абсолютно уверен, намного больше. Критиковать, сидя в кухне, это еще ничего не значит. Давайте трезво оценим ситуацию. Я не думаю, что больше за 20%. Ну, там, значно больше. Нема... Усе дадзеныя кажуць аб тым, што гэта вось ягоны ўзровень. Ягоны ўзровень – гэта ўзровень падтрымкі апазіцыі ва ўсе папярэднія гады. Ну да, Yellowman там пишет, сейчас эти помойки постоянно акцентируют внимание на количестве прошедших на митинге, что, мол, в Минске пришло 10 тысяч, а это значит большинство залу. Ну это тупизм, да. Казать, что, ну Минску пришло 10 тысяч, значит, остатние 1 миллион 990 тысяч мінчан, яны за Лукашенко. Окей, а колькі приходят на митинг за Лукашенко? Не согнаныя, ну, конечно, шляпа. Так ніхто не мерае. Заўсёды палітычна актыўных грамадзян меншасць. Так, ФФ АДС 1. Ты пачынаеш мяне напружваць сваёй дызмараліці і спробуе тут дэмаралізаваць людзей, усіліць песімізм у іх. Мне гэта не падабаецца.
Де чоловік з невимовляльним ніком пише: Микола, молодець, продовжує хороший контент. Дякую. Григорий Воробьев, ты думаешь, Степан, публикуя, этого не понимает? Думаю, по-перше, ён не думайте, что Степан там публікуе ўсё і цалкам усё кантроліць. У іх там ужо цэлая каманда і контенту іх вельмі шмат. По-другое, да, я лічу, ён можа шмат чаго не разумець. Ну, ён не аналітык, ён не палітолог, ён не спецыяліст па спецслужбах. Ён не абавязаны ўсё разумець, ён добры ў сваёй сферы, добры медійшчык, добры там, магчыма, СММшчык і так далей, рэкламшчык. Ён не можа разумець усе моманты, таму як многіх людзей яго таксама можна падмануць там і ашукаць. FF DS1. Если сделать бесплатную раздачу алкоголя, чтобы половина спилась и начала пугать протестующих. Ну ясно, у нас протягиваются такие фантазии. АЗСФ. Привет. Привет. Интересно, если ОМОН и ДР-фашисты применят оружие, то как армия будет на это смотреть, когда стреляют на друзей, подруг, братьев, сестер, отцов, матерей? Это гражданская война, кто на такое режь? Насамрэч так, сцэнар вельмі непрадказальны. І менавіта таму я думаю, што Лукашенко, я ўпэўнены, што Лукашенко да апошняга будзе імкнуцца перадухіліць стральбу па людзях, бо ён разумее, што першы ж забіты дэманстрант гэта верагоднасць грамадзянскай вайны, гэта крыж на ягонай уладзе, бо кіраваць народам, які ты расстрэльваў на плошчы у Европе у 2020 годзе вельмі цяжка, калі не казаць немагчыма. И кольки бы он потом не оправдывался, не казал, что это его свои, будут казать, коли это, не дай бог, отбудется, это его свои же застрелили, это провокаторы, это спецом, чтобы обвинить власть. Вот смотрите, человек, который подтвердит, и он скажет: да, я был на площади, и я видел, как стреляли ему в спину с криком «БНФ сила», ну что-нибудь в таким духе, разумеете? Пачнуць там выліваць у шаты прапагандісты, как это было пасля выбуху ў мінскім метро, які арганізавалі самі жулады, і яны там спрабавалі выліваць у шаты лайна на вушы людзям, расказаўшы, што гэта ўсё там сапраўдныя тэрарысты. Будзе ўсё тое ж сама, аднак гэтаму ніхто не паверыць, таму што дзяржаўным СМІ большасць насельніцтва не верыць, і большасць насельніцтва чэрпае інфармацыю з іншых крыніц. Таму вядома, калі нават дзяржава мабілізуе сваіх супорцераў, да, там сярод незалежных СМІ сваю пятую калону, гэта вось наша Ніва, да, якія праўладныя таксама, ежедневнік, іншыя там праўладныя выданні, усё роўна яны не змогуць пераламіць сітуацыю, усё роўна ім ніхто не паверыць, і калі пачнуцца забойствы на плошчы, гэта будзе пачатак канца Лукашэнкі. У якой форме, я не ведаю. Так, магчыма, у тым ліку канфлікт арміі і міліцыі, гэтага выключаць нельга. Што будзе далей, ніхто не ведае. Я, скажу вам шчыра, я маю замала інфармацыі інсайдерскай аб становішчы у беларускіх спецслужбах і ў арміі, каб судзіць аб настроі, да, што там, як яны адрэагуюць. Я не ведаю, да. Аднак вось той сцэнар, які я пісаў, ён верагодны. Май мистер Калифорния, может ли Радикс и Вася Сераштан провести совместный стрим? Я за, я думаю, Вася Сераштан таксама, але мы абодва зараз у падполлі, таму это вельмі складана. А парабіць па інтэрнэце, там, па скайпе, ну такое, я такое не люблю, я за живое стасунки. Вася Сераштан, зачем донатить на оплату штрафов? Зачем спонсировать режим? Потому что человек, який не оплатит штраф, ему могут закрыть выезд за межу и забрать ягоную маёмасць. Ну, я респектую тым людям, якія прынцыпова не платят штрафы, але я плачу. Ну, вось я такі чалавек. Так, уже подхожу конец, наконец-то. Абдулло Рудаки. Ближе к 9-му арестуют самых активных. Поправочка, не арыштуют самых активных, а паспрабуюць затрымаць самых активных. Тому что все люди, активисты, якія троху з мозгами, яны пераедуць со свайго месца прапіскі, со свайго сталага месца жыцця ў бяспечнае месца бліжэй до 9 числа. Калі гэтага не зробяць, ну гэта уже іхнія праблемы. Тут дураку понятно, что будзе зачистка.
Так. Згубил. Наталія Богумілова. Он таксама заўсегдатайка моих стрімаў. Вельмі прыемна. Чым больш яны запужваюць, тым больш я да гэтага прывыкаю і тым менш мне страшна. Ужо відавочна стала, што яны так баяцца санкцый, што пужаюць сам са ўсіх сторон. Ну да, я б не сказаў, што санкцыі. Да, дарэчы, наконт санкцый забыўся гэты момант сказаць, што забойства людзей на плошчах это адназначна жорсткія санкцыі па рэжыму Лукашенка. Эканамічныя. Эканамічная санкцыя это значыць, што рэжыму звездзец у бліжэйшы час. Лукашенко што не дурак, ён таксама гэта разумее. І таму будзе да апошняга паспягаць забойства. Запужваць ён будзе гэтымі вельмі шмат, але ён разумее, што гэта будзе канец ягонай улады. Абу Абдулло Рудаки. Кстати, когда ОМОН избили в Минске, что это было? Это спектакль КГБ или действительно молодежь страх потеряла? Гэта были молодёны побили амапаўцаў. Якія спектаклі КДБ? Люди, адкуль у вас увогуле такія версіі з'яўляюцца ў галаве? Я просто поражаюсь. Навошта КДБ такія спектаклі? Каб кагосьці пабіць у адказ, дак ім не трэба ніякіх спектакляў, как пабіць. Яны просто бяруць і б'юць, калі хочуць. Люди, не пишите такое, коли ласка. Так, FFF ADS-1. Лука и Витя поразгоняют оставшихся строптивых, и все будет тихо, спокойненько и бедненько. Я не ведаю, ты чувак, альбо тролль мусорской, альбо ты тролль от себе. Але у моих чатах такое дезморалити не трэба разгоняць. Я за свободу слова, я за то, каб все выказваліся, але зараз такі рэдкі момант, калі свободу слова твою можна абмежаваць, таму што ты зараз аб'ектыўна іграеш на руку уладзе і спрабуеш распаліць у людзях эмоцыі страха, эмоцыі бездапаможнасці у той самы момант, калі беларусы урэшце рэшт падняліся ўпершыню за столькі год і спрабуюць змяніць сваю будучыню да лепшага. А ты зараз глумішся над такімі святымі і высокімі пачуццямі людзей. Таму ты зараз ідзеш у мяне ў бан. Спадзяюся, я абгрунтаваў дастаткова зразумела і пераканаўча. Так. Олег Дедоха, ты можешь после стримов делать нарезки коротких видео по минут 5? Ну, я, в принципе, раблю нарезку, но, ведаеце, я выразаю тое, што, на мой погляд, самае галоўнае. І гэта я заліваю. Калі вы хочаце, каб я нейкія кавалкі заліў асобна, калі вось вам прям падабаюцца, да, падабаецца тое, што я кажу, пішыце, калі ласка, ў каментарах да стрыма, Мікола, залей про то. Потому что я заливаю, звычайна, что-то одно, тое, што мне падаецца самае такое напоўненае сэнсам. Денис Адамін, дзякуй, Мікалай, за беларускую мову. Вельмі светлае ад вас уражанне. Жыве Беларусь. Живе. Олег Дедоха, сложно распространять твои видео, когда они по 1,5 часа. Ну, а что зробишь? Панда Плей. Николай, как думаешь, кто выиграет выборы? Александр Лукашенко. Я не думаю, я ведаю. Виталий Свитка. Информнапалм скинул лайно на Тихановского. Сегодня Тихановский попал в миротворец. Это был вброс или Серега действительно русскоскрепный? Я схільны лічыць, што гэта тупасць міратворца. То бок гэта людзі, якія асабліва не імкнуцца міратворца і, магчыма, калектыва інформнапалма. Гэта людзі, якія не разбіраюць, ну, асабліва піхаюць туды ў гэты міратворец, усіх не разбіраючы. Я ведаю, што Михайла Светова, які ўвесь час выступае за адзіную Украіну, які чмырыць этих рускамірцаў, увесь час там падтрымлівае народ Украіны, падтрымаў Майдан, яго таксама закінулі на міратворец і забаранілі яму уезд у Украіну. Чаму? Таму што ён з'ездзіў у Крым калісьці вось не па законе. Тупасць. І я не думаю, што трэба шукаць, ну, нармальны такой рускамірец, да, які атрымаў суткі за тое, што хадзіў на акцыю супраць інтэграцыі з РФ. Нармальны такі рускамірец, который
запрашаў себе Паўла Северынца і там іншых беларускіх дзеячаў у эфір. Ніякі Сергей Ціхановскі не рускамірец. Яго нельга назваць прям беларуска-арыентаваным палітыкам. Гэта да, гэта правда. Я думаю, у яго просто у самога кашу ў галаве, акрамя таго ён папуліст. Ну, як бы у яго няма ідэалогіі. Ён сёння одно думае, заўтра іншае. Я зараз не для таго, каб яго там, прабачце, абасраць, да, просто, ну, рэальна, ну, такі чалавек. Аднак казаць, што ён рускамірец, гэта глупства. Ніякіх рэальных доказаў гэтаму няма. Фоткаўся 10 год з Сабчак таму, ці там з нейкімі прарасійскімі персанажамі сидзеў за адным столом. Не, сябры. Гэта, давайте будзем глядзець аб'ектыўна, гэта недастатковая нагода для таго, каб чалавека назваць агентам Кремля і рускамірцам, памясціць яго на міратворец і прыдаць анафеме. Уж наколькі я, да, антирускі мір, да, нават я не лічу, што, ну, трэба падыходзіць вось так вось. Калі мы кажам пра чалавека, што ён праваднік інтарэсаў рускага міру, мы мусім даць нармальнае абгрунтаванне гэтаму. Фоткі з кімсьці шмат год таму недастатковае абгрунтаванне. Паездка ў Крым недастатковае абгрунтаванне. Мы мусім сістэмна ацаніць дзейнасць чалавеку на працягу доўгіх гадоў. На працягу апошні год ён хоць раз сказаў, Беларусь мусіць ісці ў Расію. Не сказаў. Ён хоць раз сказаў, Путін красава. Не сказаў. Што вы тады впарваеце? Якой нахрен рускамірец? Ну, карацей, ребята, ацэньвайце крытычна гэта ўсё. Александр Б, спасибо за стримы. Дякую, что глядите. Кирилл Клецкий. Сможет ли партия анархистов стать парламентской партией в прекрасной Беларуси будущего? Анархисты адмаўляюць удзел у... Па-першае, анархисты не арганізуюцца ў партыі, бо партыя — это іерархічная структура, мэта якой прыйсці да ўлады. Анархисты арганізуюцца ў рэвалюцыйнай арганізацыі, у ініцыятывы, у рухі, аднак ніяк не ў партыі. Акрамя таго, анархісты адмаўляюць парламенцкую барацьбу, бо мы не лічым парламент тым месцам, дзе мусіць вырашацца лёс краіны. Лёс краіны мусіць вырашацца на ўзроўні органаў самакіравання, на прынцыпах прамой дэмакратыі. Асноўныя все пытанні мусяць вырашацца самімі людзьмі у іхніх невялічкіх супольнасцях. Не могуць 120, там 200 з чымсьці, да, чалавек у нас палаткі, па-моему, 200 з чымсьці чалавек вырашаць за 9,5 мільёнаў. Гэта немагчыма. Мы супраць гэтага ўсю ўладу мясцоваму самакіраванню. Богдан Литкавец. Скажи, что думаешь о Несторе Махно. Вось такі мужик был. Григорий Антонов. Микола, кстати, про задержание Марция. Ты как-то писал, что расскажешь про свидетельницу. Ой, блин, зараз настолько не да яе. Я калі-небудзь абавязкова раскажу. Зараз просто без гэтай... Ой, как ее называть? Шавки. Без гэтай шавки вельмі шмат справаў, чым заняться. Я нават не хочу ее ображать. Ну, несчастная, там, нейкая алкагалічка, опушчаная, жалкая, никчымная особа. Вось. Хлуслівая і бесчэсная. Чалавек без сумлення. Я не хочу зараз пра яе паглыбляцца, нешта там пра яе расказваць, просто зараз ёсць больш важныя рэчы. Калі не будзе нічога адбывацца, можа, мы яе прыгадаем. Так. Мне не трэба, новости Беларуси мира, мне не трэба обновлять комменты, просто я читаю з самых старых до самых новых, ну я лічу гэта справедліва. Вано танк, я даже в детстве ненавидел белый язык, ну кепска для тебя. CFH. Если я нанимаю человека поклеить мне обои, я эксплуататор. Если нет, я найму человека клеить обои целый год. Я тогда стану эксплуататором. Ты эксплуататор, коли ты изымаешь с працы человека прибавочную стоимость. Разумеешь, ці не? То бок, коли, что такое эксплуатация? Это коли ты карыстаешься вынікамі працы іншага чалавека і пры гэтым маеш з гэтага нейкую камерцыйную выгаду. Калі ты бярэш гэтага чалавека, адпраўляеш яго клеіць шпалеры камусьці і плаціць той, каму паклеілі шпалеры, плаціць не гэтаму працоўнаму, а плаціць табе. І ты 20%
гроши пакідаеш себе, ну я ж арганізаваў все, а 80% аддаеш клейшчыку, вось тады ты эксплуататар. А так ты просто мяняеш, і калі ты плаціш сумленную заробак ему, ты просто мяняеш паслугу на грошы. Гэта можна казаць не вельмі добра, не вельмі, можа трэба па-іншаму, аднак гэта не эксплуатацыя. Владислав Пертань. Почему наша Нива провластная? Потому что это вельмі доўгая тэма, калі ты не сочыш за іхнімі публікацыямі, не бачыш гэта, не звяртаеш увагі, то мне вельмі доўга будзе гэта разжоўваць. Я абяцаў коротко адказваць на пытанні, тому што у нас яшчэ цэлая тэма наперадзе. Просто яны адстаиваюць інтарэсы МУЗ у сваіх публікацыях, вельмі многіх, і робяць заказныя матэрыялы супраць іншых дзеячаў грамадскай супольнасці. Вось. І зліваюць аператыўную інфармацыю ад мусароў. Не заўсёды, але тады, калі ім трэба. Карацей, іхняе кіраўніцтва калабаруе ў адкрытую і вельмі актыўна і вельмі даўно з кіраўніцтвам МУЗ. Вось. Вано Танк. Нормальные люди только за спам банят. Не, я буду банить за то, за что я лишу потребным. Коли тебе не подобается, ну, значит, ты на стриме у ненормального человека. Григорий Воробьев. Кирилл Герцен. Да нет, просто багиш инакомыслящих. Кирилл Герцен. Я не баню за инакомыслие. Коли ты бачу, у меня тут и чистоправд был, и кого тут только не было. Але зараз я баню по палітычных прычынах чалавека, які прыніжае іншых людзей і іх высокія парывы, высмейвае імкненне людзей да лепшага. То бок, это фактычна можна расцэньваць як абразу. Гэта такая форма хітрай трольскай эмацыйнай абразы, і за гэта я яго забаню. Не за то, што ён напісаў мне, што я там тупой, што ў меня кепскі стрым, да пішыце, калі ласка. Але вось за такія штукі я баню. І гэта моя абгрунтаваная пазіцыя. А так у меня свабода слова, пішыце, прыходите, тут у меня што толькі не пісалі уже, старажылы пацвердзяць. Не трэба мне рассказывать, что баню за инакомыслие. Григорий Воробьев, как относишься к инициативе «Голос»? Чуў про такую инициативу, але нічога про яе не ведаю. Катакуари, добрый вечер, здоровки. Григорий Воробьев, как относишься к научному методу познания мира? Ну, классно. Гомер Симпсон, что можешь сказать об Филипповича, говноблогера? Уесосит всех подряд. Все кремлевские агенты, по его меркаванию, Харт-97 и Тихановский нехта агент Польши. Я об этом казал на початку стрима. Не будем выделять полстрима Тихановского. Григорий Антонов. Микола, получается, мусорам было на что надавить, как и со шлюхой в Гродно. Да, так само, я так лечу, на яе натиснули. Я могу догадываться только на что конкретно, але там она не по своей воле на это пошла, 100%. Так, все, амаль скончил уже. Григорий Антонов, давай музыкальную паузу и к новой теме. Так и зробим зараз. Абдулла Рудаки. Предлагаю не банить вообще. Пускай будет разное мнение, чем однообразие. Калі не банить увогуле, я вам обещаю, что прибежит вельмі шмат тролляў і зробяць просто. Разумеется, тролли они ж таксама хитрые. Яны умеюць карыстаць свабоду слова сабе на карысць. То бок может набежаць просто вельмі шмат людзей, якія зробяць атмасферу ў чаціку таксічнай. То бок людям просто непрыемна будет тут стасавацца. Яны не будуць там спамить, ничто, они будут просто писать: ой, перемена власти, ахаха, мечтай. Да какое выйдут, да все будут сидеть по домам, да Вице с Лукой всех разгонит. Или там яны будут там ображать их людей, высмеивать их думки, высмеивать их позицию, уводить размовы ад канструктыўнай дыскусіі ў рэчышча срача з сабой. Вельмі шмат ёсць такія людзей, это прасцейшыя трольскія тэхналогіі, да, якія ўжо вядомыя тым, хто інтэрнэт-балабол са стажам, да, як я, напрыклад. Яны ўжо вядомыя вельмі даўно. І
атрымаецца што ко мне будзе прыходзіць менш людзей, бо ў чаціку атмасфера таксічная, а ў нас эта атмасфера мусіць быць лампавая. Усе сваі, усе адзін аднаго падтрымліваем, усе прыкладна ў адным рэчышчы рухаемся, хто іншадумца, калі ласка, мы вітаем, давайте спрачацца, аднак мусіць быць павага, не мусіць быць высмейванне і траліраванне. Таму такіх людзей я буду выдаляць, гэта моя рэдакцыйная палітыка. Карабін. Сумленны заробак – это той, за які чалавек пагаджаецца працаваць. Базара нет, то бок медсестра ў докшыцах, якая працуе за 200 рублёў на месяц, працуе за сумленны заробак, яна пагаджаецца працаваць за гэтыя грошы, аднак толькі таму, што няма іншай работы. Вось і ўсё, таму прыкол. Ну тады у зонах увогуле за еду працуюць, ну людзі ж пагаджаюцца, тым не менш. Значыцца, напэўна, это сумленна, да, можна за міску баланды чалавеку працаваць, і гэта будзе сумленна. Ката Леня 182. Чаго чакаеш ад 9-10 жніўня? Вялікага шухеру. Yellowman Мікола, не апраўдайся. Ну, што я магу сказаць? Ну, хочацца, зведаеш, как бы по-добраму, по-хорошаму растлумачыць кожны свой крок і давесці прычыну, да, а не просто там быць нейкім самадурам. Не хочацца, каб нехто думаў, што я реально баню за іншае меркаванне. Але да, ты правы, я, в прынцыпе, я могу вообще не апраўдавацца, нічога нікому не тлумачыць, я на сваім стрыме. Не падабаецца, рабі свой стрым і рабі свае правілы. Ребят, што чым праблема? А мне хочацца заўсёды по-хорошаму, по-добраму. Так. Все, сябры, мы вельмі шмат ужо пагаварылі, шмат ад чым. Зараз, напэўна, шмат народу адваліцца. Я ставлю вам музычную паузу, раблю себе маленькі перарыўчык, бо калі шчыра ўжо горла рэальна стамілася, трэба папіць вадзічкі, паесці журавінаў. Вось. І мы з вами працягваем. І наступная тэма у вас, каб вы не разбегаліся. Што рабіць, калі адключаюць інтэрнэт? Рэальныя тэхналогіі, як можна працягваць каардынавацца і атрымліваць інфармацыю. Перарыўчык 5-10 хвілін, і мы працягваем. Все, не пераключайцеся.
Ну что, я сподеваюсь, все кайфанули под Carpenter Brut. Я видел, там у чатику невеличкая рубка на кон свободы слова заявилась. Ну, в принципе, да, ребята все правильно написали, нават не трэба нічога ражоўваць. Калі камусьці не падабаецца, як я тут затыкаю рты, моя там цэнзура і так далей. Ну, сябры, есть шмат іншых стрымаў, ідзіце, покачайте права там, порассказывайте, какие мусяць быць правила, поучите людей, что им рабіць на своих стримах и так далее. И увогуле, ну, подумайте, кому и что вы кажете. Вы для меня, ну, это человек, який там меня критикує, вы для меня увогуле незнаёмая особа, и ты мне не это самое, нічога не зрабіў, да, для развіцця майго каналу, и приходишь тут диктуешь мне свои правила. Ну, это хіба не глупо выглядае. Поехали. Отключать интернет. Что рабіць? Ну, я думаю, уже неаднаразова бачылі ўсе, што дзяржава не спыніцца перад тым, каб адключыць інтэрнэт. Пытанне толькі, у якой ступені гэта зробіцца. Я паглядзеў на досвед іншых краін, дзе адключалі таксама інтэрнэт, каб не было доступа да нейкіх апазіцыйных рэсурсаў. Як мінімум у адным выпадку гэта дапамагло. Гэта ў Іране. Падчас пратэстаў 19 года там таксама адключылі інтэрнэт, і ніхто не ведае, аднак, у якой ступені тое, што перамаглі гэты бунт, у якой ступені гэтаму паспрыяла адключэнне інтэрнэта, у якой ступені дзеяння сілавікоў, бо вядома, што там забілі да 1500 чалавек, басіджы і паліцыя. І можна зараз доўга разважаць, ну, самі разумееце, што калі з колькасці прымененых мер гэта з аднаго боку адключэнне інтэрнэта, з іншага боку забіць 1500 чалавек, ну, тут вядома, што хутчэй за ўсё яны перамаглі за то, што яны вельмі шмат людзей забілі і перасажалі па турмах, а не потому, што адключылі інтэрнэт. А ў Егіпце, напрыклад, адключэнне інтэрнэт за 2 дні. Я стасаваўся з адной журналісткай з Егіпта, нос нешта чэшацца. І стасаваўся з журналісткай з Егіпта, якая прымала ўдзел у гэтых падзеях. Яна выдавала газету ў той час, і яна сказала, што іх атрымалася так, што адключылі інтэрнэт, і людзі наадварот пачалі выхадзіць на вуліцы, знаёміцца і дазнавацца, што адбываецца. Ну, то бок, гэта мела прямо супрацьлеглы эфект. Я ўжо не кажу пра тое, што гэта быў, прабачце, 2011 год. І ступень інфарматызацыі грамадства краіны была нашмат большая, чым зараз нашмат большая, чым была тады раней. Ну, то бок, зараз, калі адключыць інтэрнэт, гэта аўтаматычна падзенне IT-сферы, гэта падзенне банкаўскіх пераводаў. Вось, і, канешне, гэта калі і будуць рабіць, то толькі вельмі ненадоўга, то фактычна гэта параліч паловы эканомікі. Якая самая верагодная схема? Канешне, можа быць поўны блэкаут, то бок все, татальнейшы, як у Іране. Гэта верагодна, аднак, на мой погляд, гэта не галоўны сцэнар. В прынцыпе, гэта і не трэба. Трэба што? Забаніць інтэрнэт як сродак распаўсюду незалежнай інфы і забаніць магчымасць камунікацыі між пратэстоўцамі. Усе ведаюць, што для камунікацыі, што гэтыя две ролі найлепш выконваюць стрымы і тэлеграм. Стрымы, понятно, ты не правядзеш, таму што будуць глушыць па месцу. Тэлеграм заблочыць нельга. Такім чынам, што яны будуць рабіць? Я так пакубаторыў і прыйшоў да высновы, што найбольш верагоднае наступнае спалучэнне. Першае, блакуюць самыя папулярныя сайты. Тутбай, онлайнер, навіны Бай, нашу Ніву. Ну, карацей, все сайты, на якіх могуць з'яўляцца навіны. Другое, адначасова, блакіруюць мабільны інтэрнэт. То бок, это значит, что ты посидишь в интернете только дома со своего байфлаевского Wi-Fi. Ну, то бок, ты выбираешь, альбо ты в интернете, альбо ты на улице. І трэцяе, блакіруюць VPN. То бок, тыя VPN, якія яны змогуць заблакаваць, гэта не ўсе, але ўсё ж такі, яны заблакуюць і пазбавіць тых самых людзей магчымасці доступу да інфармацыі, зноў жа. Вось. Так. Для чаго нам патрэбны інтэрнэт увогуле? Давайте падумаем. Для двух рэчаў. Першая рэч гэта, я маю в виду падчас пратэстаў, вядома, гэта атрыманне інфармацыі. То бок гэта пасіўная роля наша. Тут мы толькі ўспрымаем тое, што для нас напісалі. Другая рэч гэта каардынацыя між сабой. То бок гэта ўжо актыўная роля. Мы пішам камусьці штосьці, куды нам ісці,
дзе нам сустракацца, дзе менты, дзе не менты і гэтак далей. І зараз я вам назову 3 спосабы справіцца з блокіроўкай інтэрнэта і часткова вярнуць сабе гэтай функцыі, гэтай магчымасці. Канешне, все 3 прынцыпа гэта ў пэўнай ступені страта, згуба эфектыўнасці, прадуктыўнасці. Першае гэта Bluetooth месенджеры. Я пра іх ужо казаў у відосе, як правільна удзельнічаць у мітынгах. Гэта Firechat, Braille, Bridgefy. Усталюйце іх сабе усе адразу зараз. І калі вы будзеце, напрыклад, на плошчы, запускайце ўсе 3. Бо для таго, каб яны дзейнічалі, трэба, каб яны былі таксама запушчаны ў іншых людзей. І вы пабачыце, колькі людзей у сетцы, што яны там робяць, будзеце спісвацца, магчыма, ўжо ёсць нейкія чаты. Скажу адразу, я імі не карыстаўся. Не таму, што мне было ленота, я б з радасцю праверыў бы інфу для вас, да? Аднак я амаль не карыстаюся мабільным тэлефонам. Але сябры мае, якія карысталіся, кажуць, што ўсё клас. Таму усталюйце ўсе 3 зараз, прыходзіце на плошчу, ўсе 3 адразу запускаеце. Другое, гэта радыёстанцыі. Гэта, канешне, амаль не падыходзіць для атрымання інфармацыі. Ну, калі першая Bluetooth, то это з 2 роляў падыходзіць якраз такі для атрымання, для координации, але кепска падыходзяць для атрымання інфармацыі. Ну, разумеется, да, каналы там пропускны небольшие, до сайтаў ты все равно не стушишься и так далее. То другое, таксама, гэта чисто для координации між собой. Зайдите у радыёкрамы. Паглядзіце, пагугліце ў інтэрнэце. Я просто не спецыяліст у радыёсувязі, я хацеў прыцягнуць дапамогу эксперта, запытаўся там дапамогі, аднак, ну, на жаль, не атрымаў я пакуль што, там чалавек не адказаў мне. Аднак усё ж такі ёсць радыёстанцыі ЕАЭСу, я не памятаю, як дакладна пішацца, там Y, потом Е і Су, по-моему, так пішацца. Гэта лічыцца даволі файныя радыёстанцыі, глядзіце іхнія здольнасці, каб яны маглі працаваць на 3-10 кіламетраў па горадзе. Вось, ну, потому што праца радыёстанцыі моцна залежыць ад умоваў надвор'я, ад мясцовасці, гэта горад, ці гэта лес, ці гэта поле і гэтак далей. Вось, і купляйце, і гэта выдатна для координацыі розных невялічкіх груп. То бок адзін связной, некалькі груп, яны між сабой стасуюцца. Вось. І трэцяе, гэта, як бы вы не здзіўляліся, але гэта хатнія тэлефоны. Я высвятляў у ребят, у анархістаў з Ірана, як яны стасаваліся падчас адключэння інтэрнэту. А там быў надоўга адключаны, по-моему, 10 на тыдзень. Яны казалі, мы карысталі связных, якія бегалі, перадавалі інфу, і хатнія тэлефоны. Ну, калі связныя, гэта такое в умовах Беларусі, да, бо шмат што будзе перакрыта, связной можа згубіцца. А вось хатнія тэлефоны гэта самае тое. І да таго ж, я думаю, ну, мінус, што іх могуць праслухоўваць, але плюс тым, што, я думаю, паколькі па ім ужо вельмі мала хто размаўляе, я думаю, іх мала хто праслухоўвае. Таму добрая гэта ідэя. Напрыклад, можа чалавек асабліва добра, ну, калі перадаваць, напрыклад, нейкую інфу між адзінкамі людзей, якія потым яе распаўсюджваюць далей. Найлепшы прыклад, ну вось, напрыклад, мне вокны выходзіць на Кастрычніцкую плошчу. Я сижу на хатнім тэлефоне і перадаю інфармацыю альбо людзям з Bluetooth месенджерамі, альбо людзям з радыёстанцыямі. То бок, як бачыце, лепш за ўсё гэтыя 3 метады працуюць якраз такі падчас, калі яны спалучаюцца. Разумееце? То бок па адзіночцы яны такое сабе. А калі, напрыклад, у чалавека ёсць радыёстанцыя і хатні тэлефон, гэта адно. Ну, гэта нашмат лепш, бо ён можа і каардынаваць розныя групы людзей і, напрыклад, званіць чалавеку ў іншы горад, дзе не заблакаваны інтэрнэт. І каб яму гэты чалавек там зачытваў навіны з нейкага незалежнага сайту. І ён будзе адразу іх перадаваць, напрыклад, на радыёстанцыю ці на Bluetooth месенджер. Разумееце? То бок камбінацыі гэта лепш за ўсё ў дадзеным выпадку. Вось, і як спраўляцца з блакіроўкай VPN, таксама забыўся сказаць, гэта усталюйце сабе Tor-браузер. У праз Tor-браузер можна таксама добра заходзіць у Telegram. Паспрабуйце гэта рабіць, калі раптам Telegram будуць спрабаваць блошыць. Як карыстацца Телеграмам праз Tor-браузер, у тым ліку на смартфоне, аб гэтым ёсць у мяне спасылкі ў апісанні. Ну і блакіроўкі VPN, як я казаў, гэта не вялікая беда, бо калі вы запусцілі Tor-браузер,
вы можете наведваць усе заблочаныя сайты. Tor-браузер заблочыць нашмат складаней, нават у Кітаі ён працуе, не паўсюль, але месцамі. Аднак ёсць нюанс. У Беларусі спрабавалі блочыць Tor-браузер, і калі гэта робіцца, калі у вас ён раптам не запускаецца, не адкрывае сайты, падчас загрузкі Tor-браузера цісніце налады і выбираеце там опцыю будет. В моей краіне блокуецца Tor-браузер. Абіраеце там Bridge, там будзе вкладка Bridge, мост абраць, вы абіраеце OBFS 4. І все, і карыстаецеся спакойна інтэрнетам. Гэта можа выглядаць складана, але калі вы спампуеце Tor-браузер і запусціце налады падчас ягонай загрузкі, то нічога там складанага няма, там все інтуітыўна зразумела, літаральна 2 клікі зрабіць, і блакіроўка Tor-браузера беларуская, яна абыходзіцца вельмі хутка. Ну што, зараз я вас заклікаю напісаць мне свае метады магчымыя, свае ідэі, як можна абыходзіць блакіроўкі, як можна ратавацца і альтэрнатыўна распаўсюджваць інфу у выпаду, калі інтэрнэт нам адключаць. А пакуль я пачытаю ваш чатик. Вано Танк. Дело не в том, что можно идти на другие стримы, а дело в том, что делаешь так же, как Лука. Ну хорошо, я роблю так, как Лука. Я Лука. Ну далей что? Что ты от меня хочешь? Живи с этим зараз. Так, Иван Иванов. К 9-му власть будет стягивать силы Минск. Николай, какие соображения по поводу того, как их эти силы распылители заряжать на местах? Ну, я уже казал об этом. Конечно, идеально тут бы спрацавали децентрализованные протесты. 10 тысяч человек у Бобруйску нашмат больше могуць зрабіць, чым 50 тысяч чалавек у Мінску, скажем так. Аднак ад мяне тут реально мало залежыць. Я могу зараз сказаць, людзі, заставайцеся ў сваіх гарадах, заставайцеся, муціце там, рабіце то. Але што толку? Ну, у меня няма такой аўдыторыі, каб істотна паўплываць на сітуацыю. Ванотан, как можно отключить инет? Я же плачу за это. Открою секрет, ты платишь так само за асабістую бяспеку, аднак табе мент яшчэ за твои... Ты платишь заробак менту, а мент мало того, что ахоўваць тебя не будзе, он тебе яшчэ і паб'е. Ну, вось тебе адказ на твоё пытанне. Таксафоны. Таксафоны ўжо шмат дзе ў Мінску паснімалі і... Не, таксафоны яшчэ ёсць, але няма картак у продажы. І таксафону таксама робіцца меней. Таму гады 3 таму гэта быў яшчэ варыянт, зараз не, на жаль. Аднак, калі хтосьці хоча паспрачацца, я, можа, проста неуважліва гуляю па Мінску, напішыце, калі вы часта бачыце таксафоны і калі вы карткі да таксафонаў бачыце ў продажы. Так, карацей, все, Вано Танк, пробач, ты забанен, ну, это просто флуд. Флуд не по зместе, не надо мне тут ствараць кепскую атмасферу, мы лампава сидим и размаўляем на вызначаныя темы, а не пераводзім размову у бок. Тебе уже папярэджвалі некалькі разоў. Сори, я буду банить. Так. Ну что, вариантов было, это браузер Safari, прокси. Прокси нужно настраивать. Ну так, але прокси так само могут банить и ну, в принципе, да, можно настраивать веб-прокси. И, в принципе, когда я казал про обыход блокировки Телеграма, это как раз робится праз веб-прокси. У наладах... Так, зараз я отключу. У наладах Телеграма. Что мы наштурмовали? Это таксафоны, веб-прокси і браузер Safari. Ну, як бачыце, варыянтаў няшмат застаецца.
Так, Дведр ДВ, привет, я тоже тут. Ну, як я і думав, там шмат народу позбігалі з кавалка про блокирование інтернету. Ну, я спадзяюся, што паглядзяць у запісы. Амаль в 2 разы знізілася колькасць. Людзі, калі ласка, калі вы яшчэ слухаеце, глядзіце, не забывайцеся улупіць лайк гэтаму відэо. YouTube вельмі кепска прасоўвае відэо на беларускай мове, давайте яго прымусім гэта зрабіць. Зарабілі лайк, поставілі і, конечно, подпісаліся на канал, хто яшчэ гэтага не зрабіў дагэтуль. Деда ДВ, а где же крутой фон? Где анархо-коммунистический флаг? Анархо-коммунистический флаг в отпуску невеличким. Хутка вернется. Олег Дедоха, делать беспарольный Wi-Fi дома, чтобы все могли пользоваться. Так, але могут же отключить увесь Wi-Fi, разумеется, потому что не то, что Wi-Fi, увесь интернет. Я об этом веду гаворку, что усе каналы кіравання трафиком, там 99,9%, акрамя там асабістых каналаў у некаторых карпорацый, яны ўсе ў руках Белтэлекама. І у тебе не будзе нічога ў Мінску ў гэты момант, калі яны захочуць зрабіць поўны блокаут. Не бесплатны Wi-Fi, нічога. Я ўжо думаў аб гэтым, думаў, што калі, напрыклад, адключаць столькі мабільны інтэрнэт, глядзіце, які добрая была бы штука, уздоўж праспекту Незалежнасці, да прыкладу, ад плошчы там Перамогі і да вакзалу. Ну, напрыклад, у дамах, ну, з прамежкам, наколькі дазваляе рэсурсы, у кожным доме зняць кватэру, якая б выходзіла на плошчу Незалежнасці. На праспект Незалежнасці. Да? І у кожнай з гэтых кватэр бліжэй да вакна паставіць моцны роутер, які будзе даваць моцны сігнал, ну, там метраў на 100, на 200. І атрымоўваецца, такім самым, калі мы зможам зрабіць такую цепочку роутараў, да, ланцужок, з плошчы Перамогі да плошчы Незалежнасці, да прыкладу, да, да вакзалу, то у нас весь гэты адрезак, весь адрезак гэтай праспекта Незалежнасці будзе пакрыты Wi-Fi беспарольным. Разумееце? Но это, конечно, бабла будет каштаваць ого-го. Уявіце сабе, колькі будзе каштаваць зняць такую кватэру. Конечно, можна было б сказаць на дах ісці, аднак на дахі ўжо будуць занятыя снайперамі ў гэты момант. Ось. А вось кватэра было б круто, але гэта будзе каштаваць мега дорага. Ну, уявіце сабе, там мінімум на месяц зняць кватэру, паставіць там кучу гэтых роутараў і гэтак далей. Ну, і зноў жа гэта спрацуе толькі ў выпадку блакіроўкі мабільнага інтэрнету, а не ўсяго інтэрнету ўвогуле. Все, давайте пишите ваши пытанні, и мы уже по крысе будем скончать. Уже 2.06, капец просто. Дведр ДВ, ты ходишь на пикеты Тихановской? Конечно, не, я же не прихильник Тихановской. Так, ну, здаецца, ўсё. Сябры, калі хтосьці хоча, каб я нейкія кавалкі з гэтага стрыма выразаў, калі яны вам падаюцца асабліва важнымі і хочаце зрабіць іх асобнымі відосамі для распаўсюду, калі ласка, пішыце мне. Все, як заўжды, заканчваю на пазітыўнай ноце. Я вельмі ўдзячны ўсім, хто быў са мной зараз. Калі ласка, калі хочаце, рабіце данаты, рабіцеся патронамі, калі вам падабаецца тое, што я раблю, калі вы хочаце больш лайфхакаў, ідэй, інструкцый для пратэсту, калі вы хочаце больш аналітыкі, все гэта буду рабіць з вашай дапамогай і з радасцю. Калі ласка, да, далучайцеся да нашай весёлай лампавай групы супорцераў мяне. І памятайце, што мы абавязкова даб'ёмся таго, да чаго імкнемся, і галоўнае верыць. Галоўнае не здавацца, не паддавацца на запужванне, на гэтую дізмараліці, на спробы заставіць нас перастаць верыць ва ўласныя сілы. Самае галоўнае, за намі праўда, за намі дабро. Тое, што мы робім, гэта безумоўна добра. Гэта безумоўна ідзе на карысць свабодзе, прагрэсу, усіму таму лепшаму, за што да нас паміралі сотні і сотні тысяч, мільёны іншых людзей. І мы маем поўнае права патрабаваць для сябе свабоды, патрабаваць для сябе справядлівасці. Тыя людзі, якія зараз падманам і сілай захапілі ўладу, на жаль, у нашай краіне, яны спрабуюць пераканаць іншае грамадства, да, мусіць у саміх сябе, тое, што мы там нейкія злыдні,
нейкія злачынцы, насамрэч злачынцы гэта яны, а мы вядзем гэтае грамадства да лепшай будучыні, да святла, да праўды, пачынаючы, вядома, з саміх сябе. Я вельмі рады, што на гэтай стрымы збіраецца такая класная кампанія, такіх выдатных людзей, як вы, што мне вельмі прыемна з вами размаўляць, адказваць на вашыя пытанні, я працую для вас, вы падтрымліваеце мяне, спансуеце не толькі фінансава, але і эмацыйна, псіхалагічна. Дзеля вас я гатовы працаваць і буду працаваць і надалей і болей. Всё, верце ў праўду, верце ў перамогу, будзем разам, не здавайцеся. Усім добра і крытычнага мыслення.